Добрый вечер. Добрый вечер. Што мы робім сёння? Мы гуляем у Crusaders Kings 3. Мы працягваем нашу гісторыю нашай Белай Русі. Як вы можете паглядзець, памерамі мы распаўзліся моцна. Мы далучылі ў папярэдні раз. Адзін з нашых васалаў, ён пачаў пашырацца на поўнач. Таксама мы маем канкурэнта ў выглядзе Крэўстон Новгарада, таму што там засядае іншая, скажем так, галіна нашай дынастыі. Вось, ён таксама скрывічаў, яна ўжо, там яе тата быў дагэтуль, а засталося кіраваць і Новгарадам дзве сястры. Вось, яны таксама з нашай дынастыі, але з'яўляюцца нам нашымі жа канкурэнтамі. Таксама, яшчэ яны там наш васал зараз з Новгарадам б'ецца, што цікава, мяне ў гэтую бойку нават не паклікалі. Мы далучылі да нашай тэрыторыі яшчэ нашу саюзніцу, нашу таксама нягледзячы на тое, што яна з іншай дынастыі, яна нам радзіма, адна з нашай сям'і. Вось, такім чынам мы пашырыліся проста неяк неверагодна. Я буду працягваць зараз пакрыху, бо скажу даволі ціха. На здзіўленне, перадача ўлады ад нашага танты да вось сына, за якога мы зараз гуляем, адбылася вельмі асярожна, без праблемаў. Усё спакойна, у нас не было нейкага паўстання васалаў, усе намі задаволеныя і справы ідуць добра. Таму проста сачым, таму што неяк падазрона ўсё добра. Падазрона. Вось, мы пакуль... Наш персанаж, ён у нас увогуле мае рысу патрыарх, ён будзе... Ага, засталася з мінулай, дайце-ка. Дзіўна. Зараз. Я не націснуў кнопку захаваць. То бок у мяне літаральна... Я малайчына. Толькі 3. Ёсць. Літаральна падрыхтаваў, а на кнопку не націснуў. Вітаю, Рэган, вітаю, Вулчара. Нікога не атруцілі. Так, што дзіўна. Насамрэч, у нас неяк з інтрыганамі дрэнна ў сям'і. У нас зараз расце дыпламат. Ну як расце, яму 31 годзік расце ён. Ён сканцэнтраваны на сям'і, можа таму ўсё і няблага атрымліваецца. Бо асноўным у савеце, у нашых увогуле паўсюль знаходзяцца нехта з нашай сям'і. Нашыя суседзі гэта асноўным яны, і атрымліваецца з-за таго, што адносіны паміж сям'ёй у нас падвялічаныя, бо стасункі ў сям'і у нас гэта асноўны наш перк. Таму ўсё так няблага атрымліваецца. Можа, калі быў бы нейкі персанаж, якога бы ненавідзелі, то ўсё бы атрымалася значна горш. У нас трэцяя дачка ўжо нарадзілася. У нас 3 дачкі, цудоўна. Сын нам не абавязковы, так, сын нам не абавязковы, але ў дзяўчынкі проста будзе больш праблем, калі яна стане кіраваць краінай. Так, абмен закладнікамі, так, каго? Ён прапануе аддаць нам свайго сына, я так разумею, так, і прапануе нашу дачку, самую маленькую, Анну. Для чаго гэта робіцца? Справа ў чым? Перадача дзяцей паміж сабою, гэта па тыпу такі спосаб, каб мы не... Ну, гэта па тыпу як перамір'е, але не перамір'е ў некаторым сэнсе. То бок, калі дзве вялікія дзяржавы маюць дзяцей, яны выхоўваюцца ў іншай краіне, то атрымліваецца, што як бы ён твой нашчадак, але атрымліваецца ён там і выхаваны, і калі што, яго заб'юць. Ну, по типу, ось такая справа. Такі ось дыпламатычны крок. Абменьвацца я з ім не вельмі жадаю. Тым больш, што ён не той, каб, я так разумею, ён не кароль хазараў, так? А не, Казан Булан хазараў. Дакладна, ён імператар з гэтага ўсяго. Абменьвацца я не вельмі жадаю, бо ў мяне якраз быў план узяць і напасці на яго. Калі мы зробім гэта, знакамітасць нашай, з-за таго, што мы значна менш як дынастыя, Хазарыя гіганцкая, мы атрымаем бонусы за гэта. Мне не падабаецца гэта ідэя. Не, адмоўлюся.
Навошта нам гэта патрэбна? Я ўвогуле збіраўся. Я рэальна паглядаю на тэрыторыі. Новгарад ужо зараз, мне падаецца, зараз вось літаральна, пакуль мы тут сядзім. Ён наадварот наш васал праігрывае гэту вайну з Новгарадам. Я бы проста як мінімум сабе назад забраў гэты, калі б мне была магчымасць, Полацк. Бо Полацк тэрыторыя, якая належала нашаму деду, там не деду, а дзядзькі нашаму. Ён яе аддаў свайму брату. І гэты брат потым стаў кіраваць Новгарадам і ўвогуле аддзяліўся ад наша каралеўства. Таму што новы яго тытул быў мацнейшы за яго папярэдні. Ён такі, на халеру мне быць нейкім мелкім князьком тут, і я стану вось каралём. Так, фракцыя стварылася. Хто там намі незадаволеная? Незадаволены намі. Можна паказаць тэрыторыю, калі ласка? Вось ажно там. Перамысль. Хто вы тут? Католікі. Хутчэй за ўсё за розніцы паміж верамі. А што з верамі ўвогуле адбываецца? Так, каталіцтва. Ва ўсе бакі. Ну так, я бачу, каталіцтва тут пашыраецца, і у нас узнікае невялічкі канфлікт. Хутчэй за ўсё мы не падабаемся, таму што мы лідар усё ж такі славянскай культуры, славянскай рэлігіі паганскай. І зараз гэта канфлікт невялічкі. Вось. Нават калі мы сваю рэлігію зменім, мы ж ахрысціць свае тэрыторыі, гэта да халеры энергіі патрэбна. Пытанне ўвогуле, ці патрэбна? Можна пакінуць сабе паганство. Февронію можна выбачыць? А чым ты павінна? А што яна такое зрабіла? Ранкейтер. Зразумеў. Цівая вельмі. Ну, давайте выбачым яе. Бо розніца-то невялікая, і яна наш васал. Выбачаем яе. Узровень нашага урада знізіўся, нашага двара. Ён не настолькі папулярны. Хто будзе тебе навучаць? Давай-ка паставім... Хто ў нас самы свядомы? Ты. Давай ты будзеш навучаць нашу дачку. Вітаю, рабануха. У нас пакраху развіваем наше каралеўства. Наше каралеўства Беларусі ўжо можна, як пабачыць, павялічылася вось гэтая белая пляма ўся, гэта мы. Хутчэй за ўсё, тут адбываюцца ўвогуле нейкая вайна майго васала з... Тут нешта мае васалы ўсё... Адзін васал на Самагітію пайшоў, другі васал пайшоў на Новгарад. Новгарад таксама мы. Ну, по тыпу з нашай дынастыі. І ўвогуле атрымліваецца нейкая дзіўная сітуацыя. Я думаў, Новгарад сабе неяк тытуламі атрымаць. Можа імперыю заснаваць увогуле. Так, Полацк, вось Новгарад. Тэрыторыя Новгарада вось тут павінна быць, але рэальнасць трошкі адрозніваецца. Эстонія тут захапіла кавалачак. Так, новую перку дыпламатыі. Лепей сябраваць прасцей. Давайте шукаць сяброў. Трэба шукаць сяброў. Давайте з імі пасябруемся, з кіеўлянамі. Дзе тут? Пасябраваць. Чым больш у нас сяброў, тым больш у нас перку. Увогуле трэба гэтым займацца больш актыўна. Наш персонаж рэальна мае. Чым да 5 сяброў мы атрымліваем бонусы дадатковыя. Мы ўсё яшчэ племя. Каб выйсці з племені, мне патрэбна, да халеры, наколькі памятаю. Так. Аб'яднаць славян. Імперыю можна заснаваць. Мне патрэбна... Окей, гэта далёка яшчэ да гэтага. Феадальныя шляхі. Вось, феадальнасць. Нам трэба рэарганізаваць сваю веру, альбо прыняць іншую веру. Нам трэба абсалютны кантроль, феадальны кантроль, гэта не вельмі складана. Трэба быць дастаткова знакамітым, гэтага хапае. Узровень Мінска, развітасць Мінска, 5 як мінімум. І 70% усіх тэхналогій. Мне падаецца, тэхналогіі гэта самае складанае. Зараз, калі паглядзець.
племя у імперію. Не, так то можна заклаць племянную імперію. Ну, у некаторым сэнсе, то бок Манголія, прыклад. Так, дзе ў нас, дзе ў нас? Вось гэта нашыя тэхналогіі. Мы зараз амаль скончылі адну за ўвесь час. Каб вы разумелі. За ўвесь час нашыя 100, там нет, пачакайце, 40-50 гадоў дзесьці мы гуляем. Мы адну тэхналогію яшчэ не адчынілі. Вось. Нам далёка да гэтага, потому што мы не вельмі, у нас не вельмі развітая увогуле. Мы атрымліваем тэхналогіі, вось увесь гэты, што зялёная Русі, што ідзе. Уся гэтая тэрыторыя лічыцца як бы адной тэрыторыяй, паміж якой людзі же свае веды пашыраюць. Такім чынам тэхналогія адчыняецца не толькі ў нас, але ў суседзяў ва ўсіх з гэтай культурай. Вось, таму што у нас блізкія мовы, мы ну там людзі паміж сабой размаўляюць, гэта ўсё ж такі 917 год. Межы як такія не існуюць, тут няма пашпартнага кантролю, пашпарты значна пазней прыдумалі. Вось, і людзі проста абмяркоўваюць усё паміж сабою, і гэта прасцей рабіць праз адную мову. Вось, і так, тэхналогія для ўсей групоўкі, і каб хутчэй яна пашыралася, гэтай тэхналогіі, трэба, каб кожная тэрыторыя была ў сярэднім вышэй, ну, чым вышэй чым больш развітая гэтая тэрыторыя, тым лепей. Вось, такая справа. Але ж, ну, развітасць у нас такая сабе пакуль. Мы займаліся захопам адзін аднаго, але не займаліся развіццём. Я магу нешта адправіць, мне падаецца, нешта хтосьці з савета можна... Вось ты, але ты вельмі дрэнна. Ён толькі пагоршыць хутчэй за ўсё сітуацыю. Я магу проста накіраваць яго на той, каб ён займаўся будаўніцтвам, як бы паляпшаў будынкі. Бачыце колер? Гэта глыбокі фіялетавы, гэта даволі слабенька. Ну, давайте, можа, накіруем. Ён проста можа штрафаў нам атрымаць са сваімі ведамі. Меркаванне могуць згубіць. Меркаванне у нас так не высока. Мне падаецца, ён настолькі нязграбны будзе, што ён толькі пагоршыць. Гэта наш брат, на жаль. Яшчэ вучыцца. Не, давайте не будзем яго ставіць, ён пагоршыць. На нас напалі. Вы калі паспелі? Давайте-ка збярэм армію рэйдераў і адправім іх разабрацца з гэтымі пачарамі. Адкуль вы прыйшлі увогуле? З Чэрнігава. А Чэрнігаў у нас где? Где ты, Чэрнігаў? Паказвай. Можна перайсці. Я трохі губляюся з рознымі інтэрфейсамі. Гэта вось яно і ёсць. Чэрнігаў. Ачмурылі. Давайте на Чэрнігаў напад зробім невялічкі. Ну, такой рейд. Просто. У іх там грошыкі ёсць. Ідем. Ён хутчэй абрабуе ўсё і збежыць. Так? Так, давайте адразу. Ці паспею я за ім? Ён так будзе скакаць? Так, вітаю, добры кароль. Мне цікава паразмаўляць з вами, адмовіцца, альбо пачаць абменьвацца пісьмамі. Ну, давайте з хазарамі. Пакуль просто перапісвацца будем. Мы ж дыпламаты ва ўсе бакі. Мы будзем дамаўляцца з галоўным імператарам, а ў гэты момант грабіць Чэрнігаў. Альбо адкуль, пачакайце-ка. Вы літаральна старадуб. Ага. Ну так, нягледзячы, што тэрыторыя Чэрнігава ім не належыць, але яны належаць да хазараў. Пад кантролем іх. У нас есть майстар караванаў? Мне што мне падаецца, не. Не, ёсць. Добра. Абрабаваў нашу тэрыторыю, так? Пачвара. Хоць сюды. Але толькі пачаць бойку з ім, і ўжо можна перакіроўвацца. Так, што ты ад нас жадаеш? Дзякую за хуткі адказ. Я жадаю... бла-бла-бла. Што ты жадаеш абмеркаваць? Што ён любіць хутчэй за ўсё? Кіраванне адміністратыўнае.
Сяброўства. Давайте няхай сяброўства просто будзе. Мы же майстары інтрыг сяброўскіх. Блин, як дрэнна мы... Хутчэй за ўсё, там нешта не атрымалася у нас. Давай, хутчэй. Мы отправили одну армію, але гэта меншая армія, не вельмі удала, зараз іх там пераб'юць. Давай, не прайграй, не прайграй. Усё. Падмога прыбыла. Цудоўна, справіліся. Адбілі. І зараз пойдзем сваімі арміямі, возьмем у іх тут трошачкі, што ў іх тут ёсць. Атруціць. Я жадаю атруціць. Інтрыгі, вось гэта ўсё цудоўна, але ж шкада персанажы нашыя не падыходзячыя зусім да гэтага. На жаль. Недахоп чэмпіёнаў. Давайте, можа, нехта ў нашым прыдвары жадае. Ухова, але ён нейкі зусім аніякі. Мой канцлер Руслан памёр. І што? Замянілі яго ўжо адразу, не халеравы хуткі. Февронія на яго месцы. Добра. Пачакайце-ка. Гэта дапаможнікі. Добра, а нам тады архітэктар. Архітэктары падвышаюць хуткасць будаўніцтва. Гэта цудоўна, але ж гэта не важна. Будаўніцтвам мы актыўна не займаемся. Нават калі займаемся, гэта не вельмі важна. Кантроль. Папулярнасць двара. Ёсць у нас хоць нехта на гэтай пазіцыі неблагія. Целаахоўнікі, рыцар наш. Хто ты такі? Артіфіцер. Гэта той, хто робіць розныя вось рэчы. Паэт прыдворны, але гэта яшчэ не наш узровень. Так. Майстар коней давайте. Вось гэта. Майстар караванаў будзе яшчэ майстрам над канямі. Так, дакладна. У нас заўсёды хапае розных людзей. Што вы там? Я упершыню бачу, як у нашай вязніцы нікога няма. У нас заўсёды, заваліваецца некалькі людзей там. Адгарнешся, людзі самі пралазяць у наш склеп. Так, цудоўна. Нагадваю, мы зараз не спрабуем захапіць гарады, мы толькі абіраем іх. Невялічкія рэйды робім. У адказ на іх рэйды з іх боку. Бо, не халеры, там у вас 8000 бегае. Так. Дзень турніра. Можна сказаць, што турнір у гонар маёй жонцы. Што няблага, у прынцыпе, альбо сваіх падняць гэты самае меркаванне сваіх рыцараў. Мае рыцары, як у вас справа? Як вы ўвогуле да мяне ставіцеся, дзе вы там? Вось яны. Ёсць даволі, такое. Па-рознаму, вельмі па-рознаму. Давайте у гонар рыцараў. Так. Гібридная культура. Ад каго? Гэта што? Гэта дзе? Вы хто такія? Не халеры, там гібридная культура ў Англіі. Ё-моё, мне пофіг увогуле. Нам жа трэба рэлігію рэфармаваць. Тут ёсць такая праблема для таго, каб выйсці з племя. Рэфармаваць можна не спяшаць? Так, не паспее, так? Не паспее. Вы ўжо парэйдзілі, добра. А вы літаральна не паспееце, адыходзім. Бо гэта 8000, і гэта дакладна смерць маёй арміі. О не, гэта ж... Не паспелі.
Так, сяброўства з каралём Хальфданам Дыровічам з Русі кіеўскай. Так, патанцаваць. Угу. Добра, імгненна, мы імгненна пасябравалі, так? Я так разумею. Так, мы імгненна пасябравалі. Халера, нашу армію зараз паб'юць. У гэты час наша тэхналогія нарэшце вывучылася. Так, баннеры у нас амаль... Я дагэтуль змяніў на баннеры, але у нас ёсць змена палей. Паляпшэнне. Так. Пабілі нас. Можна распушаць гэтую армію. Нельга, калі ворагі паблізу. Ну, мы трохі накралі ўсё ж таки. З аднаго горада мы там прынеслі здабытак. Але ж збіраць армію па новай прыйдзецца, бо палова амаль. Блин, вайну абвясцілі. Вайна каго з кім? Ярл Аполья, атакуючы нападзенне на Маскву. Масква, калі што, нам належыць. Вось яно, Аполья. Ярл Аполья 2700. Яго армія зараз больш за нашу. Але так гэта амаль выпадкова атрымліваецца. Таму што вось літаральна мяне падразбілі, яны зараз скарысталіся гэтым момантам. Так, што мне зрабіць? Давайте возьмем частку арміі. Я збіраўся іх разбіраць ужо. Але мы возьмем і пойдзем назад. 2800. Ось яны збіраюцца браць Маскву. Масква нам спачатку не належала, але ж ёсць у нас такія агрэсіўныя суседзі. Так, забираем. Вы таксама ідзіце. У нас ужо ёсць. У прынцыпе, неблагая... Халера, у нас рэйд, які Хазараў прыйшоў. Так, гэта рэйд у літаральна ніводнай з іх этой арміі я разбіць не магу, бо яны аб'яднаюцца, яны вельмі блізка адзін да аднаго. Каб не рэйдеры, можна было б пайсці. Так, мне падаецца, патрэбна клікаць сваіх васалаў на вайну. Я магу прызваць, калі ласка, цябе? Жонка моя, калі ласка, мне патрэбна дапамога. Ага, васалу нельга паклікаць у вайну. На халеру мне тады патрэбная. Яны даюць... Частка нашай арміі збіраецца з іх зямель, то бок гэта мае сэнс. У нас як бы быццам аб'яднаная армія. Але мне бы вельмі дапамагло, каб войск было трошки больш. Вось асада Масквы. Ідзе. Рэйдеры адышлі. Яны зараз не прадстаўляюць пагрозы, але далучыўся саюзнік яшчэ. Датская армія? Пачакаць, што? Армія у амаль 3300, так? Гэта занадта. Нам бы сваю сабраць зараз. На нашыя 3500. Па адзінцы мы там можам іх перамагчы. Трэба злавіць момант, калі яны разыйдуцца. Ну, па тыпу, калі яны не будуць аднім кулаком тут стаяць. Альбо рызыкнуць. Пакуль яны ў асадзе. Пакуль у асадзе адна армія, мы можам напасці адразу. Дачка вывучыла мову. Ну і вось з Галічай тут у нас рэйд адбыўся на нашу тэрыторыю. Блин, адгарнешся і ўсё, і адразу... О, не-не-не-не, чакайце-ка. Халера. Блин, трапілі ў пастку. Там была яшчэ армія, чакала. Не паспелі. Так, гэтае войска адыходзіць. Просто вядзем назад. Мне падаецца, можна аддаць Маскву просто, але раз ім.
Яны не прымуць гэтага, здацца. Так, яны атрымаюць Маскву сабе. Угу. Мне падаецца, мае сэнс. Мы ўсё роўна не будзем, няма чаго нашым людзям паміраць, няхай яны забіраюць яе. Бо мы не адаб'ем гэта колькасць. Ну, калі ён адзін бы быў, то нармальна, а так у яго 6400 салдат, гэта ў 2 разы больш, чым у нас. Нават больш, чым у 2 разы. Ага, і гэта ўжо поднятыя. Так, а дзе мая яшчэ войска? Ну так, зараз яны... Блін, яны літаральна гоняцца за нашай арміяй, мы адысці не паспеем. Так, я зараз спыніў, глядзім. Атрымліваецца, нават калі яны нас дагоняць каля Казелска, альбо дзе-нибудь далей каля, не знаю, не ведаю, там, Смоленска, то бойка адбудзецца, мы яе прайграем, бо па колькасці мы адстаем у 2 разы, вось яна ідзе вся армія. Давайте пагадзімся, адразу здаемся. Захаваем просто войскі. Мы страцім шмат папулярнасці і легітымнасці сваёй, але не варта гэтую Маскву увогуле мой васал там забраў неяк просто выпадкова амаль. Нам не той, каб мне не той, каб яна была вельмі патрэбна. Аддаем закладніка. Што у нас з закладнікамі увогуле? Вось, вызвалілі. А ты хто такі? Вяцічы. А што, ці вялікая дынастыя? Вяцічы даволі вялікая. А дзе вы сядзіце, Вяцічы? Скажыце мне. Вось ты, напрыклад. Дзе ты? А, беззямельны. Добра, у іх лідар дынастыі беззямельны. Цікава. Так, Масква вярталася да іх. Тут, я так разумею, што ў Новгарадзе адбываецца? Што у вас тут за такое? Ага. Я так разумею, што пакуль я адгарнуўся... Ты ў вайне зараз? Не, у іх перамір'е. Маскву забірае нехта яшчэ. Шведы забіраюць Маскву. Боже, не Маскву, якая гэтая самая. Не Маскву, а Новгарад. Новгарад захоп ад шведаў ідзе. У якой вайне ты удзельнічаеш? З Эстоніяй. Захоп ад з боку Эстоніі і... Ну, все атрымліваецца. Набралі там саюзнікаў. Лепей пад наш кантроль перайшлі. Я думаю, што мае сэнс увогуле аб'явіць зараз ім вайну і забраць сабе полацкую тэрыторыю. Увогуле ўсё. А давайте. Так. Можна прапанаваць далучыцца да іх у вайне і на іх бок стаць. А я магу так. А чаму альянсы не магу, а напасці... А, у меня ўжо поднятыя арміі. Так, распусцілі арміі. Глядзім. Так, аб'яднаць дом. Вось. Мне падабаецца гэта. Ёсць нейкае дзеянне аб'яднаць дом. Так, усе васалы... Так, добра. Падымаем арміі. Зараз, якія толькі там сабрацца не паспелі яшчэ. Аб'яднанне дома адбываецца. Трэба было раней гэта зрабіць, нешта я не падумаў. Я не ведаў, што такое дзеянне ўвогуле ёсць. Не то, каб часта у мяне так было шмат саюзнікаў. Увогуле вялікая такая дынастыя па памерах. Колькі у нас ужо ўвогуле? У нас 20 чалавек у дынастыі. Жывых. Аб'яднанне. Я магу нават не клікаць нікога, мне падаецца, мы так справімся. Яшчэ адзін перк у дыпламатыі. Так, вось. Савет сяброў. Такім чынам мы будзем атрымліваць, чым больш у нас сяброў, тым лепей для нас. Пасябраваў я ўжо з гэтым казарам, не? Давайте яго у сябры. Чаму? Чаму такі нізкая верагоднасць? Ага, у нас мы вельмі не сыходзімся. І ён занадта круты для нас.
Добра. З кім яшчэ пасябраваць? Давайте з жонкай нашай пасябруем. Это будзе проста. Это павінна быць вельмі проста. Правильно? 100%. Ідэальна. Мы справимся просто завтра. Магілёў? Так. Мы не ведаем, дзе Магілёў усё яшчэ. Шукаем. Дапамажыце мне, Ангрэлефу, знайсці Магілёў тут. Тут шансаў. Так, рейд. А, ну і халера з тым рейдам. Москву аддаць прыйшлося. Мы згубілі Магілёў, так, шукаў, ось. Оршу бачыў. Друцкі ёсць, Барысаў ёсць, Бабруйскі ёсць. А далей ідзе Чэрыкаў, Мсціславль і Смаленск. Магілёва не бачу. Усё бачу, Магілёва не бачу. Узена нашага взялі ў закладнікі. Блин, зараз асаду яны скончаць, так? Я не паспею літаральна вось на моманце. Літаральна. Вось. Ну, добра. Нічога, пазмагаемся з эстонцамі тут. Так, нам аб'явілі вайну. Што? Ты ж мой сябар, ты ачмуряў. Яны жадаюць Пінск захапіць. 6000 войск. Киев напал на нас. Жадаюць забраць на сваю тэрыторыю Пінск. А гэта ім зараз кіруе тэрыторыяй Пінска, кіруе мой брат. Так? Тытул Пінскі. Так, поўнасцю пінскую, ўсё пінскае княства, я так разумею. Гэта у той момант, калі я спрабую кантроль над Новгарадам усталяваць. Справа ў тым, што я не магу, у мяне няма столькі арміі. Ну, у іх больш. Ну, не настолькі дрэнна, як было раней. Ну, у мяне папярэдняя вайна. Но яго 4700 атакуючыя. А у нас ёсць нешта яшчэ. Каралеўства Літоўскае каралеўства. А, ну мы з імі там канфліктуем уже бясконца. Дзе б сяброў знайсці? З Малдавіяй мы аб'яднацца, халера, не атрымаецца. Дзесьці у нас ёсць сябры, хоць дзесьці. Угу. Саюзаў няма. У нас саюзы ў асноўным з унутранай нейкія. У нас ёсць васал адзін у гэтых самых. Прызваць да вайны. Таму што? Вось. Добра. А, не. Яны не жадаюць таму, што, ну, зразумела, гэта іх кароль. Супраць свайго караля яны не пайдуць. Алера. І вось што мне? Куды мне весці армію зараз? Захоп будзе адбывацца яшчэ 3 месяца. Вітаю, лорд Нікіта. Так. Куды нам? Вось куды нам нашу армію накіраваць? Пакуль мы будзем трымаць яе пад Полацкам, то зараз просто захопяць Пінск. Ён ужо, блин, не, гэта не варыянт. У яго ўжо армія з 4700, ён уже ўсю яе сабраў, і яна, ну, набліжаецца да Пінска. Так, Ярослава вырасла. Гэта моя дачка, так, за якую я буду гуляць, калі нічога не зменіцца. Так, добры адміністратор з нараджэння. Дотык Мідаса. Яе, магчыма, не халера высокі ўзровень, там 4 зорачкі. Яна вельмі добрый кіраўнік, адміністратор. Можа, є зямлю нейкую аддаць, пакуль мы тут гэта. Так, працягваем. Так, яны ўжо ведуць армію пад Пінск. Злавілі момант. Можна жаніць зараз сваю дачку на кімсьці. І гэта яна будзе яшчэ і альянс можа даць нам. Знайсці бы толькі мужа бы нармальнага, бо нам потым можа гуляць за яе. Як мінімум за гэтага.
Так. Блин, што б гэткага такога? Нейкія хазары, нейкія бясконцыя. Угу. Хто вы такія, лусатія? Можна, калі ласка, больше інфармацыі? 1800. Я реально просто шукаю зараз яшчэ дадаткова не толькі добрага мужа, а яшчэ і тых, у каго армія ёсць дастаткова вялікая. Шымон Швенца, Палапскі. Так, ты у нас хто? І дзе вы? Далёка? У іх 1500 войск. Гэта, ну, вельмі мала. Ну, па тыпу, мне бы ідэальна ў 2000. Нешта гэткае. Азары из Казани. Так, чтоб вас... Ладгальцы. Ярл ёсць нейкі. Неблагі, так-то. Што у нас? У яго 800 чалавек. Тытулу да халеры, але сэнсу. Сербскі нейкі хлопец. Жонка ў яго памерла. Окей. Кавам. Войску тебе толькі не хапае. Халера ж. Так. Гэта у нас усё не 58 гадоў. Ідзіце нафіг. 23 гады чувашай. Так. Але ж ён 2000. Але культура зусім адрозніваецца ж, правильно? Ага, ён яшчэ вядомы забойца дынастыі, то бок ён... нахрен. Ён там любіць патыкаць сваім кінжальчыкам, куды не патрэбна. Вось гэта плюс-мінус. Тут пачакайце-ка. А чаму на ім можна ажаніцца? Просто на ім можна ажаніцца, у яго ўжо ёсць жонка-рэгент. Халера нейкая. Ён... Зразумеў, я ж гляджу не на лідараў дамоў. Я гляджу на тых, на кім можна ажаніцца, то бок гэта можа сын... Так, ён сын просто... Сын свайго бацькі, каб вы разумелі. Лыжку пад сумневам яшчэ пакуль. Пакуль паглядзім. Але трымай недалёка. Амбіцыёзны. Блин, тут абраць. Мы абіраем, ну, у нас не той, каб ідэальны выбор зараз быў бы. З-за таго, што абмежаванне па арміі, таму што я магу прызываць іх і такім чынам выратаваць Пінск. Выратаваць Пінск вельмі важна, але ж таксама не хочацца аддаваць за каго трапіць проста. Бо першае, што мы зробім, это літаральна скажам, падымай свае войскі, нам патрэбна. Так. Вольныя мячы. Вось гэты хлопец. Яшчэ плюс-мінус лекар. Ну, карацей, мне падаецца, ён. Дзе ты? Я тебе пропусціў. Капітан Ратибор. З вольных... Вы наёмнікі ўвогуле? Наконт наёмнікаў. Блин, я забыўся, што гэта ўвогуле опцыя. І не старыя жонкі няма. Ну, так, і ўвогуле рыцар там ва ўсе бакі. Давайте з ім... А дзе... Я не разумею, куды я націснуў, дзе ён знаходзіцца ўвогуле? Я просто зараз у спісе яго не бачу. Так, а тут пошук ё? Я магу пашукаць яго? Можа, я просто націснуў не туды, і ён насамрэч няма яго тут у спісе. Можа, ён не варыянт. Ну, адкуль ты? Адкуль ты ўзяўся такі? Зразумеў. Вось ён. Гэта іншы чалавек, я не тое націснуў.
Гэты хоць і эгоістычны, але спакойны і вось гэта неблагі. Мне падабаецца. Давайте вось на ім ажанім. У яго не тое каб знакамітая дынастыя, мы нічога з гэтага не атрымаем. Ось давайте прапанову. Ёсць. Чаго іх жонкі мруць? Ну нешта здараецца. Час такі. Я што зразумеў, у нас жа ёсць грошы, мы жа можам у нас ёсць грошы, у нас няма грошай на столькі грошай на наёмнікаў. Мы проста маглі бы наняць гэтую самую армію нейкую вольную за грошакі, якіх ну зноў жа эстонскую банду можна наняць было бы, але ж 1500 войск гэта тое, што нам было б патрэбна, толькі грошай столькі няма. Халера. Ну, няхай наша армія пакуль зараз прымуць ажаніліся. Альянс ёсць. Давайте прызавем яго у вайну. Адразу. Так, захоп Пінску. Давайте, далучайцеся. Мы зараз тэрыторыю Новгарада возьмем і Полацка назад сабе забярэм і адразу же пабяжым сюды куды-небудзь. Так, ён прыяднаўся. А дзе ты? Увогуле? Дзе твоя армія? Дружа, скажи ко мне, дзе вы увогуле? Вольныя копіі. Вось, з Багеміі. Добра, цудоўна. З Багеміі зараз до нас прыедуць. Толькі хутчэй, давайте. Асадах 20 дзён яшчэ. Пінск пад асадай, вось іх арміі сабраліся. Яны не будуць сядзець на адным месцы, бо армія ў іх занадта вялікая. Таму яны хутчэй за ўсё разбяруцца па тэрыторыі. Гэта можа нам дапамагчы. Трошкі. Мы можам гэтым скарыстацца і напасць толькі на кавалак арміі. Але нам у ідэале аб'яднацца з нашымі саюзнікамі, якіх я не бачу ўсё яшчэ. Дзе яны павінны ісці, дзе іх армія? Яна павінна паказвацца, калі ён прывядзе яе, альбо ён так будзе там сядзець. Так, сяброўства. Нам не патрэбна на гэта, на то, што каб жонкай пасябраваць, грошыкі я не збіраюся траціць, тым больш там прапануецца 50 залатых, напрыклад, патраціць на гэта. Так, можна прызваць саюзнікаў яшчэ. Ага, ну так. Прызваць. Давайте прызовем вось гэтага саюзніка да аб'яднання дома. У выніку атрымліваецца, што васал нашага кіеўскага княства пойдзе зараз з Чарнобыля дапамагаць нам у бойцы пад Новгарадам. А мы ў гэты момант будзем займацца іншымі праблемамі. Так, ён згодны. Няхай працягвае. Ці магу я неяк... Блин, яны ўсё яшчэ на гэтай тэрыторыі не разабраліся. Я жадаю, каб яны трошкі разышліся. Вось, яны падзяліліся. Зараз. Гэта мы скарыстаемся. Калі у нас мы паспеем, мы на тэрыторыю прыйдзем на тэрыторыю Пінска і з асады Пінска іх возьмем. Ён адправіць сваю армію з суседняй тэрыторыі, бо занадта вялікая армія, патрэбна яе падзяліць. Так, нешта шмат. Давайте пакраху. Нехта яшчэ далучыўся да вайны. Так, Ратибор... Нет, цябе мы не будзем клікаць у гэтую вайну. Ты мне патрэбны толькі для гэтай. З Новгарадам мы яшчэ разбярэмся. Блин, там збіраюць. Ну, зноў, Полацкі назад забярэ Новгарад. Альера. Пакуль тут разбірацца буду. Гэта ўсё? Гэта вось он, саюзнік. А чаму ты ідзеш сюды? Я яго не разумею, літаральна. Так, я паспею до таго, як Пінску возьмуць?
55 дзён. Я не ведаю, колькі нам яшчэ ісці. Праз 15 дзён. Паспеем. Так, мой канцлер... Ага, майстар... Так, зараз важная падзея адбылася. У мяне памёр галоўны... Так, гэта яго сын унаследаваў усё. Добра. У яго ёсць таксама яшчэ сын. Добра. У мяне ёсць гэты... мой васал, самы моцны, смаленскі, які, ну, такі сабе васал, і таму што ён там сам сабе нейк па свайму розуму паступае бясконца. Ён толькі што памёр. Ён быў у нас майстрам над шпіёнамі. Можна яго сына паставіць, у прынцыпе, зноў майстрам над шпіёнамі, таму што ён патрабуе месца ў савеце. Давайте яго паставім. Назначым, тым больш, што ён неблага у гэтым з інтрыгамі разбіраецца. Інтрыган такі. Блин. Ай, холера. Ён зняў асаду з Бересця. Можа быць, мы пераможам за то, што яму прыйдзецца адрэагаваць. І пакуль ён будзе ісці са сваёй арміяй, я, можа быць... Альбо не. Альбо зараз прайграем. Бойка пад Пінскам. Мы яе прайграваем. Прайграем, таму што зараз падмацаванне прыйдзе. Ворага. Так, нас менш. Я магу націснуць нешта, каб адступалі мы? Не? Не. Ну вось. Разбілі нас пад Пінскам. А гэта значыць, што ўжо верагоднасць таго, што мы пераможам увогуле, ну, мы будзем збіраць армію даўжэй, чым яны будуць нас разнасіць. Мы сталі сябрамі з нашай жонкай. Гэта цудоўна, але ж з такімі дрэннымі навінамі. Так, нашыя войскі адыходзяць. І колькасць значна паменшылася. Страцілі легітымнасць. У сэнсе новы альянс. З кім? З Вальгініяй? Ён аб'ядноўваецца з маімі васаламі. Вы ачмурэлі там? Нашыя войскі адыходзяць. Гэта саюзнік у гэтай вайне, так? Так, ён дапамагае яшчэ з хазарамі дамовіўся. Ух. Жмяя. Я, блин, з ім пасябраваўся. Он правёў войскі пад маю хату. Так, трэба... Ну, давайте хоць Новгарад аб'яднаем. А то, ну, потыпу вяртаем сабе гэтай тэрыторыі. А то халера нейкая атрымліваецца. Так. А ты што, дзе ты ходзіш? Дзе? Вось дзе твая армія? Дзе твои 1500 зараз? Скажы-ка мне. Дзе іх носіць? Ён такой, так, дапамагу. І, ну, в прынцыпе, ён паступае так же, як я паступаю. Часта. Ён просто такі, так, я паўдзельнічаю, добра. Ага, вельмі цікава. Просто без яго дапамогі перамагчы нереалістычна было. Так, куды ты пайшоў? Куды ты пайшоў? А ну стой. Я магу яшчэ чэмпіёна сабе дадаць нейкага. Вось, неблагі чэмпіён. І давайте хоць якога вось гэтага паянчугу з вуліцы забярэм сабе. Няблага. Дзеянне пры двары. Угу. Так, моя жонка знаходзіць кота, вельмі трымае ў руках вельмі незадаволенага кота. Яна знайшла прычыну, чаму хто займаецца паляваннем на гэтых самых, на пацукоў, так, на пацукоў у нашым прыдвары. Ён спрабуе вызваліцца з яе рук, і з яе ўжо пацарапаных рук. Угу. Ці павінны мы, ці прымем мы гэтага кота, вядома?
У нас з'являецца питомец. У нас трошки дадаецца ведаў і інтрыгі за гэта. Можна аддаць жонцы, таму што яна яго знайшла. Меркаванне аб нас падвысіцца, але ў яе і так высокае меркаванне, таму кот мой. Забралі кота. Зараз у нас ёсць кот. Трохі інтрыга падвысілася. Як называць кота? Гэта важно. Зараз мы дзяцей сваіх не называлі, просто дэфолтнае імя, якое ім давалася, такое імя і давалі. Як мы назовем кота? Альбо я котачку, я не ведаю. Гульня скончана? Лютик? Не, у мяне кот Люцик. Ён не Лютик, ён Люцик. Орегано? Подойдя. Так? Давай, орегано. Кау. Есть. Так, яны рабуюць зараз наша тэрыторыя. Зусім з Киева прыйшлі. Ну так, мы тут не вельмі шмат чаго зробім. Мы хоць Новгород кантраляваць пачнем. Трэба было сканцэнтравацца толькі на ім і ўсё, і забіць на астатняе. Атрутная мыш у вино. Цікава, давайте-ка паглядзім, што па тытулам. Дома Скільдр. Зараз. Кароль Халфтан. І увогуле іх да халеры. Ёсць 4 важныя галіны. То бок дагэтуль быў кароль, і ён раздаў сваім сынам 5 з іх. Адзін ужо памёр. Тэрыторыі, адзін з іх з'яўляецца васалам. То бок у прынцыпе, калі мы, ну, ён да яго трона, далёка яму, насамрэч, гэта праблема. Так, калі мы падзелім яшчэ, калі выпадкова памрэ ён, Альфдан гэты, глава дома, то тэрыторыя і тытул перайдуць да 2 яго сыноў, то бок яго тэрыторыя падзеліцца на 2. Але гэта не вырашыць нашу праблему з вайной. На жаль. Гэта проста размяркуе сілы і ўсё. Так, ну мы Полацк пакуль вяртаем. Хоць нешта карыснае зробім, пакуль нас захоп ідзе. Так. А чаму нельга? Яна ўжо змагаецца. Ведаеце што? Каб я не аб'явіў гэтую вайну, я мог бы прызваць, за таго, што яна частка нашага дома, я мог бы прызваць яе на вайну. У іх не толькі, у іх 1300. У прынцыпе, гэта якраз такі таго, чаго нам не хапала. Але, ну, ладно ўжо. Рашэнне было прынята. Вяртаць гэтую тэрыторыю да Беларусі. Блін, ён, паходу, скарыстаўся гэтым. Вось як толькі мы аб'явілі вайну, і з нашай спрэчкай ён скарыстаўся. У гэтым яго ідэя была. Трэба было, можа... Просто з ім-то таксама я змагацца ж не магу. Ну, таму што у яго армія больш. Трэба шукаць саюзнікаў. Таму што калі у мяне сусед, які... Яны ж зараз Пінск адбяруць. Увогуле тэрыторыю Бабруйск, Слуцк і Пінск. Мне падаецца, нават з Клецкам. Так, і нават тэрыторыю Клецка. 4 гарады ўйдзе проста да іх. Халера. Нават яшчэ не заснаваная рэчыца там дзесьці знаходзіцца. Так, захапілі гэтую тэрыторыю. Ну, давайте уж далей там Луком і вось гэта ўсё. О, прыйшла армія, вы глядзіце. Паспеў, альбо не. Чакайце-ка. Не-не-не, гэта мой саюзнік спрабаваў змагацца з імі.
М. Каб вас так, што з вамі рабіць? У іх скончваецца ежа, гэта адзін з плюсаў. То бок мы каб я меў дастаткова армія. Яны з-за таго, што доўгі час правялі на маёй тэрыторыі і ў асноўным яны ўдзельнічалі ў бойках вялікай арміі адразу, то яны выкарысталі ўсю ежу, якую ёсць. Так, мы даведаліся сакрэт нашага васала, дзякуючы не пачакай, так, ты хто? Не васал, нашага камандзіра. У яго ёсць хтосьці, каго ён хто яго каханы? Дзе пра гэта? Вось ён заляцаецца да у жамайційскай у доме жамайтаў з ліцінкай. Ну, окей, добро. Ведаем і ўсё. Будзем больш ведаць у нашым прыдвары. Так, лаяльнасць страха. Як кароль, мае васалы павінны паважаць мяне. Маё слова гэта закон. Але так, бла-бла-бла. У час крызіса павольны адказы, і як я павінен гэта зрабіць? Альбо дазволіць ім прыбытак прытрымаць пры сабе. Ты хто такая? Шведская. Я магу ўразіць каралеву Швецыі. Ну, так, пужаць іх гэта не наш варыянт. Давайте трошкі падаткі для іх знізім. Няхай яны ацэняць. Працягваем далей захопы нашыя. Трацім Пінск ужо, халера з ім. Я ўжо змірыўся з гэтым. Нічога я з гэтым зрабіць нармальна не магу. Знялі асаду з Полацка, бо збіраўся назад адабраць тэрыторыю. Ну, давайте ўжо возьмем тады... Што я тут магу? Так, Лукі. Давайте вось гэтую тэрыторыю. Сябе ж, дзе сталіца зараз знаходзіцца ўвогуле. Новгарадская. Бо тэрыторыя Новгарада ўвогуле разарваная, капец. Мой галоўнае, каб брацельніка майго не забілі, бо ён жа Пінскам кіруе. Так, Арыгана. Што ты зрабіла? Так, прырвала кагосьці. Я саджуся і раблю жэст майму саветніку, каб ён зрабіў тое ж самае. Самыя галоўныя людзі сабраліся ў гэтым пакоі ў нашым каралеўстве. Я адкрываю свой рот, каб пачаць гаварыць, і кау, я аглядаюся на таго, хто гэта зрабіў. Кау, Арыгана заскоквае на доўгі стол і пачынае мурчаць. Яна б'ецца сваёй галавой, шчасліва б'ецца аб маю руку сваёй галавой. Канстанцін у гэты момант сціскае свае вусны ў нездавальненні. Ці можам мы прыбраць жывёлу, мой лорд? У нас шмат важных спраў, які трэба меркаваць. Так, два варыянты. Прыслуга, прыбярыце кота. Другі варыянт, ды забей, ніякай праблемы, ён можа застацца. Так, ён страчвае меркаванне аб нас, а ён наш волк і чэмпіён. Халера з табой. Хто ты такі, каб майго кота праганяць? Я страчваю 5 стрэса, цудоўна, настрой падымаецца. А чаму рэў так? Так, чым больш дзяцей, тым больш у нас навыкаў. Гэта добра. Давайте яшчэ сяброў заводзіць. Трэба заводзіць сяброў вось з ёй, бо яна нешта там з альянсы пачынае з кіеўскім князем рабіць. Давайте з ёй пасябруем. Трэба аб'ядноўваць нашу сям'ю. Так.
Добра. Я пакуль з кіеўскім... Што они там? А, ё-моё, яны Мінск бяруць. Шмурэлі. Пакуль я дайшоў. Ага. Осада Бобруйска проиграна. Можно просто отдать им эту территорию. Не проигрывать войну, а просто отдать. Потому что я не выиграю ее хутчэй за ўсё. Наш союзник так и не пришел с Богемии. Я не ведаю, чаму заняты. Дзе Магілёў? Дзесьці ў гэтым рэгіёне. Дзесьці тут. Вітаю, вершнік. Так, план такі. Узялі, ну, што мы там? Сэбіж забіраем. Добра. Вяртацца назад. Мы можам паспрабаваць зняць асаду з Мінска, але ж арміі тут да галеры. Нашыя войскі колькі? 2400. Іх тут набярэцца значна больш. І у нас яшчэ прэстыж упаў моцна. Апошняй бітвы мы прайгралі. Богемія за акіянам. Ну так, союзнікаў не дачакаешься. О, тут паглядзіце, тут пакрыху Польша, каралеўства Польша аб'ядноўваецца. Вы паглядзіце на яе. Зайздрасць. У яго жонка цудоўна выглядае. Я скриншотик зраблю. Так, что у нас? Актыўнасць у Февроні. Февроні ты хто? А гэта наш саюзнік. Блин, не час для піров зараз, бо калі я адпраўлюся на пір, можа яшчэ па дарозе нас захопяць. Але ж гэта важная актыўнасць. Давайте накіруем нашага лідара да Февроніі. Бо там вайна зараз ідзе. Ну, літаральна, просто пінскія тэрыторыі, блин, не там небяспечна, каб здай. Мы нават калі аб'едзем на пір паедзем да яе, гэта ў абход усяго. Не, не варыянт. Даўно такога не было, каб нас запрашалі, але ж не час. Няма часу, выбач, Февронія. Так, для Анны можна назначыць, хто будзе навучаць яе. Мне ёсць хто падыходзячы? Ну, давайте нашага, усё яшчэ нашага лекара. Ён самы майстар свядомы. У баронстве Варшавы распаўсюджваецца чума. Дзе яна тут? Дзе яна? Я нешта... Я не арыентуюся. Асабіста з-за таго, што межы неяк... Дзесьці тут, карацей, павінна быць. Так. Мы у захоп узялі на каралеву Татьяну Ярославовну з Новгорода, з нашага жа дома яна. Так, отправляем нашу армію. Мы можем прыняць гэтую тэрыторыю. Мае патрабаванні, калі ласка, перамога ёсць. Мы аб'ядналі тэрыторыю, мы далучылі назад наш Полоцк. Цудоўна, Новгород прыжаўся трошки. Так, ці варта мне паспрабаваць зараз? Так, Полоцк, каму належыць зараз? Угу. Яе сястра Марія Ярославовна Полоцкая, з-за таго, што ў нас адзін дом, зараз адбылося аб'яднанне дома, і яна просто стала на месца. Так, у нас ёсць месца маршала толькі. Ёсць у нас хто гатовы замяніць гэтага маршала? Вось ты, насамрэч, будзеш лепей маршалам, чым яна. Давай-ка ты стань на пазіцыю. Цябе заменім, на жаль. Брата свайго. Пачакайце, мой брат зараз пазбавіцца ў любым выпадку тэрыторыі. Ён перастане быць васалам. Таму што тэрыторыю яго забяруць. Давайте просто паставім на тую пазіцыю, на якую яе больш... Ага, інтрыгі ў яе найлепшая. Так, і гэта таксама інтрыган кляты. Ды шо вы такія ўсе інтрыганы? Складана з вами...
Ну давай вось на гэтай, на яго пазіцыю паставім яе. На нашу кузіну. Угу. Ён, на жаль, страціць пазіцыю, яму гэта не спадабаецца, але што рабіць, хлопча? Што рабіць? Вы там усе кіраўнікі такія сабе. Так, да ворага яшчэ далучыўся адзін саюзнік, давайте ўжо здаемся, няхай забірае тэрыторыю. Мы ўсё роўно ў гэтай вайне нават не блізка. Распушчаем нашу армію, будзем збіраць яе па новай. Трэба будзе з Кіеўскай Русію за Спінск, Слуцк і Бабруйск паспрачацца. Так, Чарнігаў да каго належыць? Гэта ўсё яшчэ... А, ну вось, Чарнігаў гэта сваё чарнігаўскае княства. Добра. За Пінскае княства тады паспрачаемся. Так, у нас вельмі дрэнны настрой, у нас стрэсу мы набраліся. Нам трэба закаціць нейкі пір, напіцца з сябрамі і такім чынам падвысіць настрой, бо іншыя варыянты у нас нейкую рэлігійную жэсць мы правалімся. Давайте. Так. Абралі. І, калі ласка, пачынаем піраваць. Правильно? Калі прайграў вайну, што першае ты робіш? Піруеш. Мы нікуды не ідзем. Наш госць галоўны будзе... Трэба яшчэ адзін каток. Так, адзін не спраўляецца. Шмат працы, шмат працы. Псіхатэрапеўту яшчэ не прыдумалі, таму каты. Каго б далучыць да гэтага піра? Давайте брата свайго. Ён можа стаць проста наступным у чарзе прыемства. Альбо у нас новы моцны васал. Давайте вось ён будзе прычынай гэтага. Кошт высокі. Але ж нам трэба і рэпутацыю восстанавливаць, і вось гэта ўсё. Так. Чакайце-ка, распаўсюджваецца? У нас распаўсюдзілася на нашу тэрыторыю захворванне. Дзе яна? У Добжыне? А чаму яна на маёй тэрыторыі? Яна ж в Палане. Яна ж далёка. Дзіўна. Паказваецца, што каля нас, але, ну, яшчэ далёка. Ну, добра. Так, з Пінскам. Хто кіруе Пінскам зараз? Не-не-не, я разумею, што ты... А, ён нікаму яшчэ не аддаў зараз. А, не аддаў, вы паглядзіце, хто это? Мой брат? Мой брат усё яшчэ кіруе гэтым самым, Пінскам. Просто ён ужо пад кантролем караля гэтага. Ах ты ж. А што, а як я магу... Так, трэба прыдумаць, трэба нешта прыдумаць. У яго зараз рэгент, бо ён не вырас яшчэ. Чакайце-ка, чаму ён... А чаму ён пад кіраўніцтвам гэтага рэгента? Хто ты такі, Матфей? Чамусьці мой брат аддае сілы... Так. Зараз я прыпынюся, я спрабую зразумець, як гэта працуе. Я ўпершыню такое бачу. Дыпламатыя адносіны з намі. Так. Яму будзе... Калі мы памрэм, то ён унаследуе ўсё... А, не, пачакайце, у нас ужо дзеці ёсць. Ён не здраднік, у яго ёсць рэгент, то бок ён зараз кіраўніцтва не належыць яму. Мне цікава, якія ў мяне прычыны для вайны могуць быць. А, у нас... Казус белі мне патрэбна. Я жадаю захапіць Пінск. А, мы зараз таму, што мы ў актыўнасці. Ну, добра, мы за таго, што пір робім, а мы не можам вайну пачынаць. Угу. У нас, вось, за таго, што з'явілася два... Ну, блізка набліжаецца чума, то у нас ёсць два дзеянні. Мы можам закрыцца сям'ёю і ізаліраваць сталіцу. Давайте мы зараз, каб выратаваць, калі што. А чаму ты дрэнны стаў? Ты ж быў ачмурэнны гэты. Наш... ён уже стары зусім.
Наш лекар просто бы займаўся тым, што ён за асноўным даглядаў за намі і ўвогуле за дзецьмі. Ён навучаў усіх дзяцей. Справа ў тым, што ён ўжо састарэў і хутчэй за ўсё памрэ хуценька. Давайте я накіруем яго, каб ён займаўся ў асноўным чумой гэтай, каб даглядаў. О, у нас тут людзі ёсць у турме, як звычайна. Зараз прададзім кагосьці. Ты? Хто ты такі? Хто ты нам прыходзішся? Дом Архус. Я не ведаю, хто ты такі. Що за дынастыя? Адзін чалавек ён. Ён адзіны. Глава дома Архус. Цікава у вас там дынастыя. Тытулы ёсць якія? Няма тытулаў. Прадаць каму-нибудь можам? Можам. Нічога мы за гэта не атрымаем, калі яго прададзім. Таму што ніхто не заплаціць. Хто будзе за яго плаціць? Дом Стольнік. Зноў жа адзін чалавек. Што мне за калекцыя такая лідараў дамоў? Але у яго грошы ёсць, ён 10 гатовы заплаціць. Давайте, няхай заплаціць. Вось з дома Вяцічаў. Ты ў падзямеллі, давай перавядзем цябе на гэты самый. Я магу перавесці цябе на... Дзесьці было па тыпу. Ён у падзямеллі зараз, але яго можна перавесці, каб ён проста сядзеў у хаце. Вось. Па домашні арэст яго. Дзіцё яшчэ, што я? Монстранікі. Вось ты таксама невядома, незразумела. Давай ты проста будзеш хадзіць. Таксама, па домашні арэст. А гэтага вызваліць хуценька. Ловіў покемонаў. Яны самі ловяцца. Каб я лавіў іх. Пір пачынаецца. Усе косці прыехалі. Зараз мы стрэсы падзнізім, я спадзяюся. Так. Я зрабіў усё магчымае, каб упэўніцца, што Марыя... Хто ты ў нас? Марія Ярослаўна Полацка. Ну вось гэта наша кузіна, якая кіруе Полацкам. Каб яна была... І Ірэна, гэта наш антиквар, былі адна далей, як мага больш. Гэта было недастаткова, і зараз яны ўжо пачалі збіваць адна адну. І гэта ў сярэдзіне майго піра. Так, адзін з маіх ахоўнікаў набліжаецца да бойкі і глядзіць на мяне, каб я прыказаў умяшацца. Мы жа майстар дыпламатыі, і мы можам зараз атрымаць сабе прэстыжа проста за тое, каб разняць іх. Так, усё. Разнялі словамі. Мы ж там капец які дыпламат. Так. Падчас піра дабрава Дніпрыч. З дома Дніпрычаў. Хто б вы не былі... гэта далёка на захад дзесьці каля у Польшчы дзесьці. Яна нешта нам панаабяцала за гэты час. Так, мы лорд віно, мы адчынілі, і у нас... Блін, у мяне трошкі не хапае грошай, каб нам хапіла на гэта. Карацей, скончылася бухлішка у нас. Страцім прэстыж, але усе скінуцца трошачкі на выпіць. Дабрава Дніпрыч атрымала 20 меркавання аб нас, таму што яна пагладзіла нашага кота. Так. Пір крыху заціхае, я знахажу сябе у размове з маім майстрам шпіёнаў Кірылам. Ён пытае маё меркаванне наконт палявання. Яму вельмі гэта падабаецца. Сказаць, што мне таксама гэта вельмі падабаецца. Ён нам не сябар, нам патрэбна сяброўства з ім. Бо наш майстар шпіёнаў лепей, каб паміж намі давер быў. Цудоўная атмасфера, усім спадабалася. Так, мінус 100 стрэса, альбо менш стрэса і ўсе меркаванне падвысіцца. Давайте, карацей, мінус стрэс, галоўная мэта была... Усё, цудоўна. І зараз тост у гонар Кірыла, якого мы сюды паклікалі як галоўнага, ну, па тыпу галоўнага госця. Так, ён меркаванне аб нас атрымае, і... Яго прэстыж будзе вырасце на 10 гадоў, яго прэстыж вырасце на 20%. Не халеры сабе бонус? Ну, добра.
Нам бы свой прэстыж вяртаць, бо ну вось правялі пір і ўсё падвярталася. Цудоўненька, са стрэсам разабраліся, меркаванне падрасло, кота пагладзілі, все задаволены. Цудоўна. Так, добра, я знайшоў яшчэ сябра. Што мне, колькі у мяне сяброў? 3 сябры. Давайте... Гэта нам ужо не сябар, таму што што зрабіў? Ён напаў на нас, пачвара. Давайте пасябруем са сваім братам, бо калі што, мне патрэбна, каб ён быў на маім баку. Чаму ён усё яшчэ? Ага, усё, ён поўнасцю атрымаў кіраўніцтва. Ён не адпраўляе дастаткова грошай свайму новаму ўладару, бо адносіны да яго ў яго ўжасныя проста, мінус 100, ён яго ненавідзіць. Падніжаная, і ён не лічыць яго сваім каралём. Трэба вяртаць Пінск. Увогуле ўсё каралеўства. Так, вось он наш брат. На яго дасягненнях, давайте на яго дасягненнях сканцэнтруемся. Меркаванне у нас яшчэ плюс-мінус нармальна. Так, варыянты. Можна... Блин, што з ёй? З тобой ўсё ў парадку? Ціф у яе. Ё-маё, яна памрэ хутка. А хто твой тытул унаследуе? Унаследуе твоя старшая сястра? А што тады будзе? Я зноў страчу Полацк? Прохожу някая, погодите на я. Я могу наблизить увогуле? Чамусьці барбершоп ёсць, а націснуць нічога не... О, вось. Выглядае вельмі здаровай. Атрымліваецца, што магчы... Оп, я толькі сказаў, яна памёрла. Алеры, тэрыторыя вярталася да Новгарада. Ты... мы парвем перамір'я нашае зараз. Скула зарабіла сабе просто. Трэба было яе тытул адабраць. Алера, зноў Полацк не наш. Вітаю, кузен. Яна нам кузен? Як так? Мне просто цікава. Можна дрэва твоё генеалагічна паглядзець, каб я зразумеў? Хто ты? Як так? Просто хто у нас... Як атрымалася, што яна нам кузен? Успаміны яе. Мая маці напілася до смерці. Цудоўна як. Пехна. Пехна, гэта самая, цёця яе. Зразумеў, там яна праз пехну ідзе. Была. Вялікая жанчына, так. З магутным падбародкам. Я просто не упэўнены. Ён нават карыкатурны трошкі, яго ж у жыцці я такіх... Просто я ўяўляю, якога памера там чэлюсць. Ну, яна ж, па тыпу... Это ж не бывае такога у жыцці, ці не? Ці я просто не бачу. Ну, добра. Так. Да я дошла інфармацыя, што Вікай, ну, мой госць, зараз, знаходзіцца пры тваім урадзе. Калядка, перадай яго мне без праблем. Яна на мне яшчэ грошыкі аддасць. Натрымай, забірай яго. Увесь твой. Месца ў савеце. Хто можа быць сцюардам? Мой чэмпіён? Яшчэ адзін чэмпіён, якога лепей аба мне меркаванне. Вось ён няхай займае гэта, так? У мяне ж няма іншых васалаў, якія бы вельмі жадалі заняць гэтую пазіцыю. Так, не бачу нікога. Так, вось ты, калі ласка, мой чэмпіён. Таксама велічэзны чалавек. Новый глава культуры. Хто бы мог падумаць? Глава культуры, ён мой сусед кляты. Узяў Пінск адабраў. Гэта мы сябрамі былі. Калі напад аб'явіць. Аб'яднанне дома.
Але гэта не вяртае мне ўсе тэрыторыі. Мне патрэбна ўся тэрыторыя гэтага. Так. Зараз я паспрабую. Можна адабраць яго тытул, але ён мой брат, я не буду гэта рабіць. Аб'явіць вайну. Так. Гэта Львоў мне нахрен не патрэбна. Я зараз спрабую. Я ўсё роўно пачаць гэтую вайну не магу, у мяне не хапае прэстыжа на гэта. Так. Дзе там? Галічы. Вось, Пінск, калі вяртаць яго. Мне патрэбна вера. А, і моя знакамітасць недастаткова высокая. Хто такая Васіліса? Хто ты такая? Чаму ты будзеш незадаволеная? А, яна там просто таксама ёсць правы на гэты тытул дзесьці далёка. Я не разумею, мне паказвае, што ў мяне ёсць столькі салдат, але калі мы змагаліся... Блин, я не разумею, гэта працую. Угу. Армія ўсё яшчэ збіраецца. Яе 3300. Мне паказвае, што для пачатка вайны, што у нас там будзе 4000 нешта. Вось, я не разумею, адкуль гэтыя 4000 бярэцца, бо іх не будзе. Ну, літаральна. Так, ты, калі ласка, далучыся да нас. Так. Угу. Даць грошы. Але нам не патрэбна. Мы і так з ім пасябруем. Гэта наш брат. Там не праблема. Асабісці з нашымі перкамі гэта ўвогуле лёгка. Мы амаль патрыарх. Патрыарх, калі мы ўжо атрымаем поўнасцю гэтае дрэва тэхналогій, мы станем патрыархам, і за гэтага ў нас фертыльнасць падвысіцца, менш будзем стрэсаваць, і меркаванне ўсёй блізкай сям'і і дома нашага падвысіцца. Значна прасцей будзе аб'ядноўваць увесь дом. Трэба... А калі будзе... Я чакаю, пакуль перамір'е з Новгарадам знікне, якога мне не паказвае, якое я не разумею. А, вось. Скончваецца праз 4 гады. Халера, яшчэ доўга. Чым бы заняцца такім? Я проста не жадаю яго перабіваць, і гэта падніжае меркаванне іншых. Так, пакуль мы гэта робім, тады... Там усё войны ідуць. Арыганна, стваральніца праблем. Мой сябар Кірыл набліжаецца да мяне раздлаваны, і у руцэ ён нясе ката за поўсць. Ён тыча мне ў твар катом, і я бачу, што гэта моя дарагая Арыганна. Я знайшоў гэтага маленькага монстра сярод маіх рэчаў. Так, усё, што было не разарвана у мелкія кавалачкі, было пакрыта мачою. Это просто кот. Альбо можна яму грошы заплаціць. Не халера ты патрабуеш грошай, просто, блин, супакойся. Я думаю, все получаеце. Ну, сапраўды. Такія, блин, ужо, дзе кантрол-фрікі сабраліся. Так, я наступны ў лініі, каб атрымаць тытул пінска-слуцкай бабруська. Ну, вядома, то бок калі мой брат памрэ, гэта будзе наш тытул. Справа толькі не ў гэтым. Блин, мне трэба зрабіць, адбіць пінскае княства да таго, як мой брат памрэ. Бо брата забіваць сэнсу няма, тытулы я атрымаю, а тэрыторыю-то не. Ну, то бок, дэ юры я павінен валодаць гэтай зямлёй, а дэ-факта яна проста перайдзе у Кіеў. Так, з кім я магу так пасябраваць? Карачаў. Цікава, новая... З ім мы яшчэ...
Угу. Тут нейкая цікавая рэч адбываецца зараз. Хазарыя трошки подразвалілася, але нейкім дзіўным чынам. Ты таксама член маёй сям'і? Распладзіліся мы неяк дзіўна. Так, у вас 650 войск, у вас 829. У іх перамір'е з гэтымі самымі, з хазарамі. Ну, трэба сачыць карацей, трэба аслабляць кіеўскае княства, каб любыя, хто будуць удзельнічаць у вайне супраць кіеўскага княства, калі мы бачым нейкія дзеянні баявыя, трэба... Блін. Літоўцам я ўсё яшчэ выбачыць не магу тое, што яны забілі там яшчэ лідара нашай сям'і, самага першага. Я так-то не супраць. З ім можна было бы паспрабаваць аб'яднацца. Змагу я пасябраваць з ім? Верагоднасць неблагая. Давайте пасябруем. Знойдзем сабе сяброў, а то, блин, напад ад іх, гэта меньше, чаго я жадаю. Рагана, ўсё ў парадку, я даслаў яго. Это злы чалавек, больш табе не нашкодзіць. Васал, ён не васал, пофиг. Кота не кранай. Так. Мне, я напужаўся. Мне падалося, што нешта адбылося зараз з тэрыторыі. Альбо яно рэальна адбылося, я не зразумеў. Ну так, Віцебска захапілі. Так. Слухайте, а можа, што будзе, калі... Так, Лукомль мне можа належыць, гэта мае тэрыторыі. А я магу сказаць, што просто захоп. Давайте захоп, бо, блин, зараз мы, калі доўга гэта пацягнем, то не атрымаем сваю тэрыторыю назад. А я не магу, зноў жа, таму што я не настолькі свядомы. Не свядомы, а не настолькі вядомы. Тытулаў у нас няма, у нас ёсць толькі тытул на Лукомль, ён нам належыць. Блин, тады. Певронія гэта яе, а яна таксама на Лукомль, глядзіць. Ну, можа просто Лукомль сабе атрымаць назад. Нават гэтага мы не можам пачаць, таму што ў мяне што? У мяне не хапае... нашая знакамітасць упадзе, так? Вось жа ж. Мы не можам нармальна аб'явіць вайну, бо гэта нашая прэстыж упадзе. У нас яго і так няшмат. Калі мы падуем войскамі, трэба будзе шмат. З адным пасябравалі, дзе зараз Пінск. Ну так, бывае. Паспрабавалі пасябраваць з літоўцамі. Ну, у нас, што цікава, у нас не было такіх вельмі актыўных войн з Літвою. Ну, я чакаў, што ад моцныя... Ну, зараз яны яшчэ і выраслі як каралеўства. Яны нам канкурэнт, ну такі нармальны. І яны нас недалюбліваюць. І я іх недалюбліваю таксама, але ж, блин, мне сябры патрэбны. Самае галоўнае, ён там мной задаволены. Ён там або мне добра думае. Мудзіла. Пінск забраў. Можа лепей нават не з літоўцамі сябраваць, а... Нешта. Новы перк дыпламаты. Што ў нас? Патрыарх. Нарэшце. Усё, сталі патрыархам. І вядомасць нашай дынастыі вырасла яшчэ. З-за таго, што ў нас растуць узроўні, зараз я ўвогуле гэтую механіку я неяк прайшло ўжо 4 стрымы, а я еще не расказаў одну цікавую механіку тут. Так, наколькі блізка можна прыблізіць мапу, магчыма разглядаць гарады? Так. Ну, зусім блізка нельга, то бок вось гэта максімальнае набліжэнне. Вось, можна пабачыць, але яны... У нас гарады такія, ну, зусім маленечкія. Там, прыкладна, я лепей пагляджу, дзе яны рэальна іх развіваюць. Вось, гарадоў, справа якая? Адзін горад кантралюе... Вось, напрыклад, у нас ёсць Мінск, і вакол яго ёсць яшчэ тэрыторыя, якія належаць да Мінска. Гэта Барысаў, Лагойск, Заслаўе і Маладзечна. Усё гэта з'яўляецца тэрыторыя як бы Мінска і вось гэтага кавалка зямлі. Тут можна ставіць новыя паселішча, гарады, замкі, храмы,
Але ж справа ў тым, што мы яшчэ ў глыбокім сярэднявеччы. 924 год нашай эры. Мы пакуль гэтага як племя такія заснаванні і рашэнні прымаць не можам, на жаль. Вось, таму я зараз эканомікай не займаюся ўвогуле. Ну, сэнсу няма. У нас, ну, вельмі такі пачатковы ўзровень пакуль. Вось. Якая важная механіка, пра якую так усё забыўся распавесці? Зверху у мяне ёсць 4 ресурсы, і 3 з іх маюць яшчэ ўзроўні. То бок не толькі колькасць, а яшчэ ўзровень самой як бы рэчы. Кожны ўзровень дае што-небудзь. Напрыклад, прэстыж зараз мой, ну, называецца вось выключны. Так, зараз, а можна спіс, калі ласка. Вось. Тут унізе увесь спіс. 1, 2, 3, 4, 5, 6 узроўняў. Я зараз на самай, амаль у самай сярэдзіне, на 3-м узроўні. Вось. Тое ж самае з верай і тое ж самае з знакамітасцю маёй. Гэта знакамітасць, яна належыць не толькі мне, а ўсёй сям'і, ўсёй дынастыі. І у яе толькі што мы атрымалі новы ўзровень, а ён уплывае на то, як ставіцца да любога чалавека ў маёй дынастыі. Напрыклад, прэстыж гэта галоўны ресурс у племені. За прэстыж мы набіраем армію. Наш прэстыж гэта тое, што мы за яго нават будынкі будуем. Калі б мы былі ўжо ў на феадальнай ступені, то гэта вырашалі бы грошы больш, чым вырашаў бы прэстыж. Але зараз мы можам выкарыстаць свой уплыў і сказаць: вось вы будуйце гэта, і яны пайдуць гэта будаваць. Армію там склікаць людзей. Я вам гавару, а вам там ніхаляра не бачна. Дайце-ка. Карацей, прэстыж у нашым выпадку гэта галоўны ресурс амаль. Давайте я вось сюды ставлю. Я справа зверху там паказваў на свае ресурсы, а гэтага не бачна. Вось, зараз лепей. Дык вось. Атрымліваецца, што прэстыж вельмі важная рэч. І з-за таго, што у нас зараз падвысіўся ўзровень нашай увогуле ўсёй сям'і, яе знакамітасці, то нават дзеці, якія нарадзіліся, ўжо атрымліваюць 300 прэстыжа. То бок просто сам факт, то, што ты член гэтай дынастыі, ты атрымліваеш сабе 300 прэстыжа, і калі ажаніцца на чалавеке гэтай дынастыі, гэта дасць любому, хто у прынцыпе, любой, хто паспрабуе ажаніцца на члене нашай дынастыі, атрымае плюс 200 яшчэ. Гэта розніца яшчэ будзе вымярацца, то бок вельмі важна, калі нам прасцей ажаніцца з тымі людзьмі, з якімі мы прыкладна аднаго ўзроўню знакамітасці. То бок папулярнасць дынастыі гэта вельмі важна. Плюс яшчэ меркаванне аб нашых кіраўніках. Чым даўжэй яны кіруюць, тым больш яно будзе расці. Проста за то, што гэта знакаміты нейкі там кіраўнік. Вось, максімальнае меркаванне за гэта 20. Вось цікава, што ў нас па васалам, напрыклад, наша жонка ж таксама васалам нашым з'яўляецца, так? Дзесьці тут павінна быць за тое, што проста мы з'яўляемся. Вось, плюс 3. Пакрыху расце, яно будзе цягам часу павялічвацца. Так, сухі прыём. У нас не атрымалася. Сябра завесці. Такое сабе. Потым турмом кіруе. Чаму у нас такія з імі ва ўсе бакі добрыя адносіны, а потым яны бяруць, Пінск забіраюць? Як гэта называецца? І мой васал зараз. Вось з-за таго, што адабралі ў мяне Пінск, атрымліваецца, што мой васал, вось гэты, смаленскі, ён мае значна большую уладу, чым мы. Яго жонка памерла ад рака. Можам цябе ажаніць? Хутчэй за ўсё няма магчымасці. Дачку вось на ім і можна ажаніць. Матрылінейны брак я з ім не ўсталюю, хутчэй за ўсё, так? Не, мы і так крывічы. Справа якая? Ён з аднаго дома? Вітаем яго па-ізерскі. Так. І да якіх часоў можна разгуляцца? Да сучаснасці? Не, да сучаснасці нельга, але да даволі глыбокага сярэднявечча. Зараз я пагляджу. Прыкладна... Вось, напрыклад, ёсць эра, якая даступна становіцца толькі ў 1200 годзе. То бок, я зараз за 3-4 стрымы прагуляў дзесьці
860 нешта год пачатак, то бок мы 1070 гадоў 75 гадоў нагулялі. Можна гуляць як мінімум толькі вось апошняе сярэднявечча, якое чыніцца для ўсіх толькі ў 1200 годзе. Значна пазней у гульне, значна пазней у гульне. Так, ну і у чым цікавостка, калі наш персонаж загінае, то мы гуляем далей проста за нашчадка. Напрыклад, у нас ёсць дачка, 3 дачкі насамрэч, і старшая будзе унаследуе наш тытул, самы галоўны. Калі у нас нарадзіцца сын, у нас зараз такія правілы прыняцця, ну у нашай краіне є такія правілы прыняцця спадчыны, што прыярытэт у хлопчыкаў, але ну жанчын становіцца літаральна ў чаргу пасля хлопчыкаў. Вось, таму калі з'явіцца нам вот адзін годзік будзе сыну, ён будзе каралём у гэты момант. Будучым. Так. Добра, яшчэ сабе 2 чэмпіёнаў нанялі. Што б з арміяй такога зрабіць? Чаму я не магу... хутчэй за ўсё за адсутнасці нармальных тэхналогій і памера тэрыторый. Я не магу сабе павялічыць армію. Яна вялікая, справа ў тым, што нас Пінск аджалі. Нас Кіеў напаў і адабраў Пінск, Слуцк, Бабруйск і Клецк. У нас вось гэта яшчэ частка нам належала. І Новгарад яшчэ адабралі. Ну як адабралі? Мы захапілі не Новгарад, выбачаюся, Полацк у нас адабралі, у сэнсе, што у нас ён перайшоў проста па наследству да старшай сястры. Так, так. На Кіеў я напасць не магу, бо іх армія... чаму паказвае, што у нас аднолькавая армія па памерах? Яна неяк дзіўна вылічваецца. Гэта улічваецца... Усе мае саюзнікі. У мяне ёсць 3 саюзніка, то бок тэхнічна, калі я збяру ўсіх сваіх саюзнікаў да вайны, а аднаго з саюзнікаў я не магу ўзяць, таму што 638 гэта ён не прыйдзе проста мне на дапамогу. І гэты таксама мой брат не прыйдзе, таму што ён зараз пад кіраўніцтвам. Ну, карацей, лухта гэта ўсё моц, бо мы гэтых саюзнікаў не збярэм на гэтую вайну. Там атрымліваецца у яго армія ў 2 разы больш амаль. А вось Новгарад мы можам напасць. Толькі трэба дачакацца, пакуль перамір'е скончыцца, бо мы яшчэ з папярэдняй вайны не пашлі. Мегапаазерскі Аскольдравічы гэта дзе? Зараз тут перамяшалася так, Новгарадам ужо даўно кіруюць крывічы. Даўно, ну па тыпу ўжо пакаленне 1,5-2. Нават з тымі, з кім я змагаюся, гэта проста людзі з крывічаў. Вось, Масква таксама нам належала. У Кіеве, там трэба паглядзець, зараз паглядзім. Арыгана нешта ўтварыла зноў. Сёння быў доўгі дзень, і я выцягваю, нагадваю, у гульні Арыгана гэта наш каток прыдворны. Альбо котка, я не ўпэўнены, там не ўдакладняецца. Так, я расцягваю свае ногі і расслабляюся перад сталом. Мае састарэлыя, стомленыя косткі адпачываюць за першы дзень у сёння. Так. Насупраць мяне, праз пакой, Арыгана знаходзіцца на паліцы, агледвае самыя высокія месцы ў пакоі. Так, і гэта ён усё ж такі, ён працягвае гэта рабіць. Маё рускае кап'ё! Руская тут лічыцца культура Русі, і яна агульная для Кіева, для Беларусі, для Новгарада, вось гэта ўсё лічыцца адной культурай, ну, культурай у сэнсе па тыпу мова блізкая, вось гэта ўсё. І вось мы кап'ё зрабілі, яно ўпала, яно было на адной з паліц. Зацікавілася. Лапа выцягваецца і... І чэлендж нашай доблесці. На жаль, мы не такія доблесныя, і мы паспяхова ловім яго. І калі не атрымаецца, то яно ўпадзе і трошачкі пашкодзіцца. Трошкі. На рускую дзіду пакуль не папісала. Ёсць яшчэ... Так, схапіць кота. Вось зараз...
Можна схапіць арыгану, гэта падвысіць нашу доблесць і верагоднасць таго, што мы пройдзем вышэй, чым папярэдняга. Але калі не атрымаецца пракантраляваць арыгану, то тады мы атрымаем сабе траўму часовую. Будзе вельмі незадаволена. Ды пофіг на кап'ё, насамрэч. Мы славілі яго, яшчэ і стрэс. Усё, мы малайчына, мы злавілі кап'ё. Кап'ём усё ў парадку. Што ў нас пры двары зноў нейкая падзея? Што там? Чаго? Муніфісэнс. Што ты такое? Зараз слово перакладу. Муніфісэнс. Шчодрасць. Ага, так. Вітаю у суполцы. Вітаю у суполцы. Шчодрасць Біаты. За апошнія некалькі дзён наша суседка Біата из Гнездова. Ну польская. Так, яна наша суседка зараз. Добра, а яна лідар дому? Так, яна... дакладна. Яна збіралася кудысьці у... гэта ўжо падзея адбывалася падобная з іншым персонажам. Яна накіроўваецца дзесьці на свяшчэннае месца і шчодра плаціць людзям пры нашым двары. На Deliver as the Moon направляецца 500 балаў. Дзякуй вяліка. Так, пасля таго, як яна прыехала да нашага двара, яна шчодра плаціць маім жа прыдворным. Нам не вельмі падабаецца нашаму персонажу траціць грошы, гэта дае нам стрэсу. Таму можна проста забіць. Просто забіваем, няхай яна траціць грошы пры нашым двары. На пентамент адпраўляецца 10 000. Дай-ка пагляджу. На якой пазіцыі у нас пентамент зараз? Так. Пентамент адразу трапляе на 5-ю пазіцыю. На 6-ю пазіцыю, выбачаюся. Ёсць, добра. У нас пагадненне з Ноўгарадам яшчэ 2 гады. Праз 2 гады мы будзем вяртаць сабе Полоцк. І хутчэй за ўсё, у гэты раз я забяру тытул сабе. Таму што у нас ёсць яшчэ магчымасць кіраваць тэрыторыяй. Яшчэ 4 княства можам гарады кантраляваць сабой. Так, праблема характара. Калі я памру, то моя дачка Ярослава будзе кіраваць за мяне. На жаль, чуткі ходзяць, што наконт яе характару. Мяне цікавіць, ці атрымаецца ў яе утрымаць васалу пасля таго, як яна стане кіраваць. І гэта пытанне, насамрэч, таму што яна садыст, эгоістычная і упартая. Нягледзячы на тое, што яна ачмурэнны адміністратар, ачмурэннейшы проста. Я бы хацеў, каб нават у нас сын не нарадзіўся. Вось. Паспрабаваць добрыя манеры. Давайте паспрабуем выправіць яе. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Недахоп характара. Яна пагадзілася на тое, каб мы былі яе ментарам. Але відавочна, што яе не хапае энтузіазма. Я баюся, што яе рысы ўжо характару глыбока, заселі глыбока. Але нейкі вочарасплюшчваючы досвед можа дазволіць ёй зразумець, што неправільнасць яе шляхоў. Што мне рабіць? Накіраваць яе на вуліцы і паразмаўляць з беднымі. Так, тое, што яна зробіць няправільна і выправіць несправядлівасць. Яна будзе прымаць паседжанне замест нас. Выбачыць кагосьці, хто... Так.
Я зараз... Вось я жадаю гэта. У яе два параметры. Садызм гэта не вельмі карысна. Ну вось, наконт садызма. Яна, на жаль, інтрыганка дрэнная. Садызм неблага для інтрыганства падыходзіць. Так, давайце-ка няхай з беднымі паразмаўляю. Чаргу спадкавання. Нешта такое было. Вось, па тыпу пазбавіць спадчыны. Вось толькі гэта можна. То бок у абыход закону можна кагосьці пазбавіць спадчыны, і тады яна не атрымае свой тытул. Вось. Гэта магчыма, але ж... Яе характар дрэнны. То бок так-то яна, персонаж моцны. Вельмі моцны. Доблесць 16. Яна, каго жадаеш заваліць мячом. Брутальная. А тут жа можна зрабіць так, каб тытулы мелі права мець толькі жанчыны. Так, можна. Гэта адная праблема. Гэта з'яўляецца часткай культуры, і трэба змяніць, рэфармаваць культуру. Але гэта магчыма, так. Можна ўвогуле там шмат варыянтаў камбінацыі гэтага. Як спадчына будзе падзяляцца, каму яна будзе падзяляцца. То бок зараз у нас гэта розныя параметры ўвогуле. Спадчыну атрымліваюць у першую чаргу хлопчыкі, потым дзяўчынкі, і атрымліваюць па ўзросту. Гэта адзін з варыянтаў атрымлівання спадчыны. І ёсць яшчэ іншая рэч. То, што яны атрымаюць. Таму што зараз у нас нашыя дзеці пораўну размяркуюць тытулы. Усе тытулы, напрыклад, калі нам належыць 4 тытулы, то самы моцны тытул дастаецца самому старшаму сыну і зямля, якая, хутчэй за ўсё, сталіца будзе. А астатнія тытулы размяркуюцца па астатнім. І ў выніку атрымаецца так, што калі у вас шмат дзяцей і тытул на ўсіх не хапае, хтосьці можа застацца проста без спадчыны, але тытулы будуць размеркаваны. І гэта ўжо будуць васалы твайго старшага сына. Новае пакаленне такое. Давайте на вуліцы, няхай яна паразмаўляе з беднымі, паспрабуем альбо гэтую самую, змяніць яе упартасць, альбо хоць штосьці з гэтых трох. Насамрэч. Я яшчэ... Мне жаданне... Вось яна. Яшчэ раз, якая эгоістычнасць будзе трошкі перашкаджаць, бо зараз секрэтнасць схем, вось, шмат. У асноўным настрой, яе не вельмі буду любіць. Магчыма, садыста таксама прыбраць, калі патрымаецца. Так. Ёй даволі складана стаць на месца тых, хто не з'яўляецца, каму пашанцавала менш, чым ёй. Я нават сумняваюся, што яна нават спрабавала. Я амаль 100% упэўнены, што праблема ў тым, наколькі ў гэтым зацікаўлена Яраслава, чым самі мае урокі. Я дам яе яшчэ шанс. Але якую тактыку я павінен зрабіць? Альбо... Можна змяніць тактыку, альбо пакінуць. Зрабіла нешта не так. Давайте... Тут літаральна 4 варыянты, якія былі дагэтуль. Можна змяніць тактыку, але я не ўпэўнены, што гэта дапаможа. Давайте, няхай яна будзе... Нешта зрабіла няправільна, няхай паспрабую гэта выправіць. Можа, эгоістычнасць нейкую прыбярэ. Можа, упартасць. Я не ўпэўнены. Так, Новгород. Калі там? Я ўсё чакаю на таймеры. Я здаюся. Так. Яна ж упартая яшчэ. Гэта вот, разумееце, у чым канфлікт? У яе не толькі дрэнныя рысы, да яна яшчэ і упартая. Халера. Скараем час. Так, у нас памёр наш лекар. Трэба пашукаць новага лекара. Адпраўляем на пошукі лекара. Пры двары ў нас не хапае іх. Хто тут такі? Дабрамір. Два новых магчымых лекара. Зараз глядзім. Добрыя і ужасна. Просто немагчыма дрэннай. Просто кабзда.
Ну давайте вось гэта ён неблаго, у яго ўжо 2 перка ёсць, ён пакрыху навучыцца яшчэ далей. Адзінае, што ён можа такія інтрыган яшчэ, ё-маё. Ну ладно, давайте яго досведа хапае. Пасаду арыгане цудоўна, я бы княства даў арыгане, ўсё увогуле няхай кіруе. Так, суд мы яшчэ не можам правесці, бо у нас на паседжанне нашага двара мы не можам правесці, бо у нас прэстыжа не хапае на гэта. І маім дзецям не хапае кагосьці, хто бы даглядаў за імі. Вось новы ты будзеш займацца двума дачкамі, навучы іх чаму-нибудь карыснаму, а мы возьмем. Увогуле, я так разумею, нягледзячы на тое, што дачка нашая добра адукаваная, магчыма, добра было бы, каб яна яшчэ і была, каб мы яе выхоўвалі. То бок і такім чынам яна атрымае менш перкаў і будзе не такая крутая па параметрах, але мы атрымаем таго персанажа, які нам будзе зручней, якім будзе зручней кіраваць. Вас можна вызваліць увогуле? Каму? Чаму ты не прымеш? Чамусьці ён не чытае назад кагосьці. Ага, гэта не важны прыдворны. Давайте вызвалім іх. Яны ўжо 1-4 гады, другой 8 гадоў ўжо у нас сядзіць. 8 гадоў, хлопцу 10 гадоў, ён 8 гадоў сядзіць у нас у турме. Так. Казарыты, культура. Халера з ім. Няхай проста прыняць да нас. Не, пофіг, дзіцё, ідзі. Просто. Ты таксама ідзі. Цябе ж ніхто не жадае, так можна. Ну давайте вызвалім, няхай на нейкі ўплыў на яго. Хутчэй за ўсё нікуды не пойдзе, але сядзець у мяне тут. І я хутчэй за ўсё захапіў яго, калі ну нешта у нас жа быў захопу Новгорада, там вось гэта бойкі былі, кагосьці падчас бойкі і забралі. Дачка навучылася мове. Тры дачкі, мне падаецца, такая па тыпу з добрымі, сярэдняя дачка з самымі лепшымі увогуле паводзінамі. Астатнія дзве, ну такое пакуль. Там пранкамі нейкімі ў тыктоке забаўляюцца. Вось гэта ўвогуле садыстка. Так, прэстыж набіраецца. Нам прэстыж на вайну спатрэбіцца. Ну, каб аб'явіць яе ўвогуле. У яе муж ужо з'явіўся. Блін, яны там дзяцей хутка завядуць. Нельга, якія дзеці, забейце. Нельга, забараняю вам мець дзяцей. А то, блін, нашчадкаў яшчэ наробяць. Хто потом Полоцк будзе даваць? Арыгана. Прыносчык падарункаў. Так, два сініх вока пераследуюць мяне праз зал, ну, праз калідор. І невялікі каў разбівае цішыню, як арыгана заскоквае мне на гэтыя самыя, на калені. Ён, магчыма, як апынуўся, ён можа і малады, але ўсё ж такі дзікі. Ну, як ён сыходзіць, я заўважаю, што ён мне пакінуў невялічкі падарунак. Мы атрымліваем трошкі залатых, 2 залатых. Просто не пытайце, это неяк атрымалася. Прынёс нешта. Кузена ўзялі... Ага, кузена там вось, у Мазовіі. Так, можа быць. Слухайце, а чаму я не займаюся тым, каб у яе ёсць рэгент? Пакуль яе няма, так. Я магу яе... Я магу прапанаваць з Польшай вайну ёй. Але ж Польша мае не такую велізарную армію, як я думаў. Это на здзіўленне. У гэтай вайне няма ніякіх... Слухайце, да мы можам паўдзельнічаць у гэтай вайне. Я думаю, яна будзе нам удзячна. Я ж частка нашай сям'і, кузен. Кузіна.
Давно не воевали. Не, блин, слухайте, за этой з вайною... Усё, што мне трэба сканцэнтравацца на Кіеве. Бо ўсё, што адбудзецца ў Кіеве, гэта, ну, я армію зараз павяду, а Кіев мне зноў вайну кіне. Блин, ён яшчэ саюзніка майго васала ўзяў. Што тут як магчыма так? Так, воўк у Раслаўлю завеўся. Цікава, давайце-ка, можа, паляванне правесці. А, грошай няма, блин. Ваўкі у Раслаўлю. Блин, гэта патрэбна зрабіць, каб проста пачысціць ваўкоў. Ну, давайте. Паляванне на ваўкоў у Раслаўлю. Так, дзе ён? Вось он. Ваўкі, вольны шлях. Ага, не хапае грошай. Шмат грошай не хапае. Ну і ладно. Калі будзе магчымасць, то пойдзем. Караем час. Я вось не памятаю, куды я магу выкарыстоўваць... Так. Можна веру рэфармаваць. Нам патрэбна яе рэфармаваць будзе раней ці пазней. Вось, насамрэч. Мне падаецца, тут розныя правілы культуры па тыпу ёсць. Што лічыцца грэхоўным, што не з'яўляецца грэхоўным. Напрыклад, зараз у нас дамінаванне мужчыны, гэта частка нашай дактрыны, нашай рэлігіі і частка культуры, то бок, ну, там трэба праз 2 крокі гэта зрабіць. Гомасексуальныя адносіны, напрыклад, крыміналізуюцца. Вось. Ведаўство таксама. Забойства гэтых самых блізкіх. Так, забойства каралей. Kinslayers with the Kinslayer trait are criminals. Блізкія з'яўляюцца гэтым самымі ворагамі, калі спрабуюць забіць. Напрыклад, якога пола клерык з'яўляецца, то бок, ну, галоўны. Зараз без розніцы бягучай. Трэба нешта зрабіць з менска-грамадзянскім перашэйкам. Я згодны, мы Полоцк захопім для гэтага. Пакрыўдзіць каточка грэх. Ну як, перашэйк гэта не вырашыць. Вось літаральна, тэрыторыя Пінск, Слуцк, Бабруйск. Калі набяру армію, а армію я не набяру, мне патрэбна тэрыторыя большая. Можа поўнасцю падпарадкаваць Новгарад? Блин, ну папярэдні раз мы падпарадкавалі Новгарад. І што ад гэтага атрымалася? Што мне патрэбна на гэта? Так. 1000. Не, гэта не тое. Падпарадкаваць яе поўнасцю. Гэта 750, мы не пацягнем гэта. Нават калі пажадаем. Ну, наш варыянт застаецца насамрэч толькі Полоцк захапіць і пакінуць ёй, няхай разбіраецца далей. І гэта мы тэрыторыю забіраем сабе. Абвясціць я не магу. Ну таму што зноў жа, у нас недастатковы ўзровень папулярнасці. Новая як яна? Inspiration вылетела. Натхненне, вось. Новае натхненне з'явілася. Мы можам зрабіць нейкі артефакт. Толькі абыдзецца гэты артефакт. 91. А што ён жадае зрабіць? Ага. Я не ведаю, так? У яго праект, ён не прадмет зробіць. У яго ёсць падарожнічанне на паўднёвую Еўропу. Мой госць жадае. А навошта гэта? Мне цікава, што адбудзецца. Мне шкада грошай, але мне цікава, што адбудзецца. Давайте адправім яго. Няхай. Мы далі яму шмат грошай, няхай ідзе на паўднёвую Еўропу, і нешта з гэтага нам можа быць нейкі бонус. Можа, мы там сяброў сабе знайдзем. Так, што з рэлігіяй рабіць? Рэфармацыя, свяшчэнныя месцы, адно ў Новгарадзе, вось там. Неблага было бы яго захапіць так-то і вяртаць на тэрыторыю нашай. Кіеў з'яўляецца і Барлат. Што бы ты не быў. Які горад.
Это священное место для нашей религии, и справа в том, что мы контролируется нашей религией только 2. Могу я объявить... А, я ну зараз на территории Эстонии. Ну, блин. Новый перк. Август, наколькі... Мы, хутчэй за ўсё, другое дрэва нават не паспеем за сваё жыццё. Але ж мы... Вось, на август, наколькі памятаю, прэстыж. Сканцэнтраваны больш на прэстыжы. Таму... Вось. Усё на прэстыжы. За рыцара прэстыж падвышаецца. Давайте вы сюда. Давайте пойдем. Августа гэтага. За колькасць васалаў, за колькасць рыцараў, за ўсё такое. Шампіньёнаў нашых. Угу. Вось он адправіўся на поўдзень. Шампіньён мой Денис кланяецца і адпраўляецца. Ці ждаеце вы чагосьці асабістага? Я жадаю нешта унікальнае. Нешта з экзатычнай жывёлы, чэрап альбо футра. Нешта з матэрыяла, якога мы не можам знайсці тут. Нейкае мастацтва. Альбо сказаць, шукай на свой погляд. Я думаю, у нас не хапае цудоўных... У нас увогуле шмат чаго не хапае. Давайте, няхай ён прынясе нешта ад экзатычнай жывёлы. Блин, трэба было мастацтва паспытаць. Мне нешта не хапае павесіць на сцяну ў тройной зале. Татьяна вырасла, дачка наша. Таксама нейкі перкі ў яе добрыя там. Ну так, не блага, не блага. У нас менш перкаў, по-моему. У нас 3-й ўзровень. Так, альянс скончыўся, і гэта што значыць? Вось Вальгінія развалілася, яе сын. У яе 2 сыны было, і вось яе тэрыторыя развалілася. Гэта яны абодва мае васалы, так? Так, мае 2 васалы. Блин. Нешта ў нас пладзяцца васалы, а месца пры двары не такое, каб бясконцае. Моцны васал, зноў інтрыган. Ну што вы будзеце рабіць? Ну ты будзеш дыпламатам тады. Давай-ка ты не ўнутранымі справамі, а давай-ка мы... Так, гэта прэстыж нам атрымае. Прэстыж васалаў. Няблага, але не тое. Давай ты, карацей, займаўся знешнімі справамі. Дачка, знайсці кагосьці. Блин, зноў праблема такая. Вось ты. Неблагі варыянт, мне падаецца. Што тут у нас? Пакажы. Садыст нейкі, нахрен яго. 55 гадоў, 49 гадоў, 28 гадоў. Майстар над шпіёнамі мой, вассал. Давайте. Женім, яму 28, ёй 16. Гэта яшчэ не маленькая разбежка, там хоць не до 55, таму што астатнія варыянты, вось тут увогуле з адломленым носам. 24, меланхалічны яшчэ. Малады ёсць нейкі. З хазараў. Не, давайте за нашага васала. Але зробім гэта матрылінейным бракам. І ўсе дзеці, якія народзяцца у іх, будуць лічыцца як дзеці... Яны ўсё роўна дынастыя адна, гэта ўсё роўна крывічы. Але я замацую такім чынам, хто будзе нашчадкам, маімі нашчадкамі лічыцца, яна будзе галоўнай у браке. Так. Добра. Это замацавала адносіны, бо ён самы моцны васал, мне з гэтым трэба нешта рабіць. Калі ён паўстане супраць мяне, гэта будзе найгоршае. Можам правесці паседжанне нашага двара, якой я сабе не магу дазволіць, бо мне хутка будзе патрэбна напасці на Новгород. Які зараз што? Яны зноў змагаюцца там? Са Швецыяй яны.
Блін, зараз Новгород захопіць раней, чым я паспею нешта зрабіць. Далёка мне яшчэ. Не той, каб у невялікай колькасці людзей ёсць так шмат сяброў, як у мяне. Мне падабаецца іх падтрымка, і я давяраю ім раўнаважна. Але мне падаецца, што сярод іх ёсць нехта, каго я лічу сваім найлепшым сябрам. Давайте гэта будзе наша жонка. Вось, наша жонка гэта наш найлепшы сябр. Астатнім не давяраем заразіць іх усіх. Так, аб'явіць вайну. Усё яшчэ не скончылася перамір'е гэтае клятае. Але ты... Што, пачакайце-ка, яго ж няма ўжо больш. Я не разумею. Чаму я не магу? Не хапае зараз нашай знакамітасці. Далёка мы? Халера. Давайте хоць штосьці адчэпім, пакуль Новгород полностью не забралі. Забраць тытул. Пачакайце-ка, я магу забраць тытул. Што мне для гэтага патрэбна? Кошт дынастычных вось гэтых перкаў. Гэта да халеры. Давайте забярэм яе тытул сабе. Яна будзе нас ненавідзець да канца свайго жыцця за гэта, але вось, тытул наш. І зараз мы можам абвясціць вайну. Моя тэрыторыя. Мне не хапае яшчэ 20 прэстыжа. Я магу абвясціць, што я забіраю ўсё каралеўства Новгорода. Смаленску належыць... Так, Смаленску належыць палова дзяржавы. Яны да Балтыйскага мора выйшлі. Літаральна там адзін васал такой... Смаленск захапіў Маскву. Там толькі недавно Маскву адбілі назад. Я ўвогуле гэта не кантраляваў, ён там сам разбіраецца. Наколькі я разумею, ён зараз ужо удзельнічае ў вайне, і мне падаецца, ён на Швецыю напаў. Так? Так, ён са Швецыяй ваюе. Арыгана, здрадніца. Так. А няўжо гэта нейкае каўканье, якое я чую? Альбо куінг? Я не ўпэўнены. Ну, карацей, каўканье. У Аленкаве сядзіць семамысль. Арыгана гэта самае скруцілася ў яго руках. Кашанка выглядае вельмі задаволеным. Так, да бла-бла-бла. Так, я вітаюся. Але калі чалавек адказвае, кот трошки падмурквае. І толькі трошки падмурквае і сваёй пысай заварочваецца ў бок у вугол рукі. Я не ведаю, як это сказаць яму. Так, нягледзячы на ўсё, я адчуваю нейкую... Боже мой, ну што такое сёння са словамі? Джэласі. Як яно? Зайздрасць, вось. Эй, аддай майго кота сюды. Так, на 5 гадоў можна, калі мы... Так, пачакайце-ка. Я-маю, у меня тут мышка з'ехала. Калі мы скажем такі, ну окей, можа я не самы любімы чалавек для гэтага кота, то мы на 5 гадоў атрымаем дэбаф, і мы будзем атрымліваць трошки... Мы будзем паляпшаць наш настрой павольней. Але меркаванне нашага шампіньёна вырасце. Альбо мы зараз гаворым, што па тыпу, эй, гэта мой кот. І мы атрымліваем 7 стрэса. Колькі у нас стрэса? 34. Блин, гэта да халеры. Не, давайте, карцей, мы просто сабе не можем. На 5 гадоў перажывем гэтыя 5 гадоў неяк з гэтай траўмай псіхалагічнай. Так. Зачым? Незалежнасці пакуль яшчэ не было праблемы. Яго тата добры. Я думаў, што яго тата нас увогуле тут пачне нападзе. Але ўсё ў парадку.
Зараз яго жонка, гэта з нашай, ну, што, блин, жонка захварэла. Слухайце, он мне маю дачку зараз нешта адправіў дачку, яна адразу захварэла ў яго. Так, фракцыя сабралася супраць мяне. Хто? Сяляне нейкія. А, вось тут. Далёка-далёка. Так, Новгород набіраем яшчэ прэстыж і нападзем. Амаль гатовая. Так, а для гэтага, для знакамітасці маёй дынастыі, зараз трэба паглядзець увогуле, што ў нас па перках. Нам патрэбна да наступнага 1250. Ну да халеры, я 150 патраціў на тое, каб тытул атрымаць назад сабе. Ну, па тыпу, не атрымаць яго, а просто забраць яго. Зараз ён нам належыць. Па ідэі, зараз за гэты тытул, які мы атрымалі, нам павінна належыць уся тэрыторыя Новгорада. Зараз вось гэта ўся тэрыторыя. Гэта наш тытул, каралеўства, Новгарадскае каралеўства. Уся яна. Але ж тут і Швецыя ўжо, і Эстонія, і вось гэта ўсё тут складана. Мы, ў прынцыпе, Швецыю можам выпіхнуць, таму што яна тут... А, не, вы паглядзіце, што? А чаму такая... Чаму ў Швецыі такая слабая армія? Што гэта за карлік? Кароль Тосці Фрідріксон. Добра. У іх вельмі маленькая армія. Мы можам Швецыю спакойна выпхнуць адсюль. Так. Угу. Натхнение. Избалонные. Скура. Вялікага ро. Наколькі памятаю, гэта па тыпу лася нешта гэткае. Цудоўна. Ён атрымлівае трейд падарожнік. Угу. Менш грошай будзе патрабаваць. Цудоўна. Паглядзеў сусвет. У нас до двара дадаўся... А, пачакайце-ка, яна прыдворная для нашых... Рэальна для двара новы прадмет. Давайте-ка яго, куды мы яго можам? Невялічкая. Прэстыж дадатковы, страта тыраніі запавольваецца і бонус да нашай папулярнасці нашага двара. Подвесілі яе там на сцяну. Ён яшчэ і майстар шпіёнаў. Так, так. Але справа ў тым, што ў мяне усе мае васалы нейкія супермайстры шпіёнаў. Па тыпу, калі яны зажадаюць мяне забіць, яны просто такія па тыпу, ну, я нават не заўважу, што мяне забіла. У меня быў адзін раз выпадак, яшчэ даўно, калі толькі гульня выйшла, я такі, блин, у мяне персонаж памёр вельмі рана. Я такі, блин, а што можа быць прычынай? Я такі пачынаю гуляць за наступнага персонажа і гляджу у гісторыю падзей сына. І гэта сын і забіў бацьку. Я нават блізка, такой па тыпу адносіны цудоўныя, ўсё добра. Ён проста вырашыў мяне забіць. Вось, і ў гэтым яму дапамог мой майстар шпіёнаў. Было цудоўна, просто. Маршал Всеволод паказаў сябе падчас апошніх боек. І мой двор ўжо шуміць у задавальненне. Які чэмпіён? І што за мужик? Так. Можна сказаць так. Угу. Усе чакаюць, што... А, можна даць яму зямлю. Я просто сказаць, што які ён круты, але гэта будзе недастаткова. Альбо ён будзе нашым асабістым чэмпіёнам. Давайте, няхай ён будзе нашым чэмпіёнам. А асабісты чэмпіён гэта не па тыпу целаахоўнік, а гэта калі што, ён будзе выступаць на турнірах альбо ну, за мяне. Скажем так, прадстаўляць мяне. Баяр. Магу я наняць кагосьці? Сенешаль было бы добра для контроля тэрыторыі. Давайте Сенешаля назначым. Кого мне тут яшчэ не хапае? Даўно мы не зазначалі кагосьці. Вось, можа целаахоўніка. Давайте, найлепшая, адна самых найлепшых тых ахоўнікаў. Так, гэта ўсё не вельмі важна. Паэт. Добра, астатнія пазіцыі не буду займаць.
Такіх і не атруціш, так? Дык справа яшчэ наконт атруціш. Уже даўно гэтая гаворка, за ўсё жыццё майго персонажа плюс 4 стала інтрыгі, але справа ў тым, што яна была 0. Ну, па тыпу, 4 гэта чмурэціка мы выраслі як інтрыган. У папярэдняга персонажа прыкладна такая ж сітуацыя. Дадзім проста сабе каго там атруціць. Каго мы будзем атручваць з гэтым? Усе даведаюцца. Мы скажам: о, выбач, ты папей гэтую бутэлечку з ядам, выбач, з віном, не з ядам, калі ласка. Так, Новгарад. Усё яшчэ не набралі. Трошкі яшчэ пачакаць. Ёсць. Блін, і вось у гэты момант мы захварэлі. Так, калі ласка, лекар, даглядай мяне, каб стала яшчэ горш. Я сказаў яму рабі толькі тое, што патрэбна, і ён нешта... Блін, можа нас атруцілі? Мы тут зараз памрэм так. Нам жа ж патрэбна прэстыж, каб утрымліваць наша... Ну, па тыпу, калі мы жадаем напасць, нам патрэбна прэстыж, таму што канкрэтна ім мы падтрымліваем армію. Яны там ідуць паміраць за мяне толькі таму, што ў мяне аўтарытэт ёсць высокі. Таму чакаем. Ну, мне трэба выздаравіць, і толькі тады мы можам ужо ісці ў вайну. Не, можна і рызыкнуць зараз. Але ж гэта такое сабе. Усё? Выздаравілі? Цудоўна. Гэта было не... І калі гэта была атрута, было не настолькі дрэнна. Ну, карацей, паехалі. Напад. Мы патрабуем увесь Новгарад. Увесь. Усю тэрыторыю Новгарада. Падымаем свае арміі. Адну адразу направляем на Новгарад. Абвясцілі вайну. Это моя кузіна. Мы зараз вайна супраць кузіны. Насамрэч, мне падаецца, чума адпусціла. Так, можна спакойна Так, я уже пераключана. Добра. Цяпер дыпламатыі. Вось, больш прэстыжа. Цудоўна. Гэта тое, што нам патрэбна зараз. Бо прэстыжа у нас мінус 4. Так, Романс, ты хто такая? Да нас заляцаецца нейкая Васіліса Всеславовна з Бельца. Бельц, ты дзе? Гэта васал у Малдавіі дзесьці. Выбач, у мяне ёсць жонка. Так, наша армія 2. Мы разбілі іх на 2 кавалкі. І любая з іх больш, чым армія Полацка. О, Полацка, Новогрудка. Боже, якога Новогрудка? Новгорада. Таму разбярэмся зараз і так. Галоўнае, каб нехта не вырашыў, што вау, чмуры на момант на мяне напасці. Адна з іх. Так, армія... Мінская армія і Лагойская армія. Што там? У савецях нехта памёр. Гэта хто ты быў у нас? Нават мне не паказваецца... Ён з нейкай... я простага чалавека на гэтую пасаду паставіў. Хто ў мяне ёсць? Можа, кагосьці лепей можна паставіць. Ага. Блин, мой сенешаль? Чмурэны кіраўнік. Яго можна паставіць. А дачку сваю я не магу, таму што яна ў васала зараз майго. Так? На жаль, на жаль. Давайте вось сенешаля гэтага. Ой, сенешаля свайго. І культуру мне не патрэбна змяніць дзесьці. Угу. У нас ёсць культуры іншыя. У Гродна, я так разумею, так? У Гродна у нас зараз літоўская культура, відэрізм. Угу. Альбо змяняць культуру зараз. Падаткі... Во, давайте няхай паляпшае Мінск. Яго, увогуле, як горад. Інфраструктурай займецца. Бо гэта карысна для ўсёй нашай культуры.
Уся культура выиграет это, а мы так феодализм можем скокнуть потом. Для імперыі ага, гэта ўвогуле ё-маё, мне патрэбна значна. Так, я вось гэтую тэрыторыю займаю. Калі я пажадаю кіраваць імперыяй, што там пачалося? На нас рэйда літоўскія накіравалі 3700 армія ў літвы. Блин, я уже такого не пацягнуў. Добра, што я зараз Новгород бяру. Але раз ім з рэйдам, няхай забіраюць грошы. Напады адразу, блин, з 3 сторон. 3 бакі. 3 краіны вырашылі, як толькі армію адправіў, яны такія, блин, аж мурэнна. Спаборніцтва пачынаем з гэтымі самымі з літоўцамі. Як яны пасмелі. Пакуль тут змагаюцца. Так, лагойская армія. Усё, узялі один горад. Гэта две арміі я падзяляць не вельмі жадаю. Таму мы разам пойдзем. А давайте вось ну Комаль, а другую армію потым пастаўлю просто паблізу дзе-небудзь. Бо Новгород, як вы бачыце, вельмі разарваныя па тэрыторыі зараз. Ну вось тыя землі я нават не ўпэўнены, што яны мне. А не, і гэта ж яны разарваныя дзякуючы мне. Не, нормально ўсё ў парадку. Калі Новгород будзе часткай нас, у нас тут плюс-мінус усё будзе ў парадку. Аб'яднаемся. Скандынаўская дзіда. Мы сабе артефакт здабылі з Новгорода. Я могу сабе там куды-небудзь апрануць? Не могу. Тут канкурэнцыя паміж. Альбо... Не, пакінем. Пакінем як ёсць. Прыкладна одно і тое ж. Так я трошки паглядзець на артефакт. Так, аддам, як толькі дадому даедзем. Так, вось ён ідзе са сваёй арміяй. Армія ў яго менш за маю. Давайте яго сустрэнем. Я магу пазмагацца дзесьці на яго тэрыторыі яшчэ. Вось он толькі перабраўся на гэту лакацыю, і я яго тут і сустрэну. Кузана забілі ў бойцы у каля Чэнстахова. Добра. Кірыл Скрывічаў. Мы людзей са свайго дома забіваем. Можна, калі ласка, не забіваць? Ён там увогуле адбіты нейкі. Можа і добра. Людей свайго дома забіваем. Усё. Аддавай тэрыторыю. Белая Русь. Глядзіце. Памеры нашай краіны. Яна у меня... Вось, на аддаленні. Мне уже на такое аддаленне прыходзіцца сыходзіць, каб памяшчалася на экране. Так, там нейкі канфлікт з Запольем. Мы ўзялі на сябе гэтыя войны яшчэ. А тут... яны збіраюцца Белаозера захапіць. Добра, тады мы бярэм і... А каму дасталася гэтая? Ага, яна стала нашым васалам. Я разлічваў, што гэтую тэрыторыю я атрымаю. Блин. Ну добра, няхай. Што у нас пад нашым кантролем, у нас канкрэтна, як у лідара, не той, каб шмат тэрыторый. Вельмі невялічкі кавалачак мы кантролюем. Ідзем сюды і за поле разбіраемся. Вайна ідзе з імі. Зноў мы лідарам нашай культуры сталі, і давайте накіруемся, у нас там, блин, недабітая ёсць адна культурная штука. Вось. Змена гэтых самых. Фермерская рэформа. Так, а пакуль у нас ідзе такая справа, ці ёсць... у мяне ж і грошы, і прэстыжа няма, што я там? 2 сонейка. Кароль Прусас,
Гэта літовец. Ён распаўсюджвае падказкі, што ён жадаў бы стаць мне сябрам. Ты нашага твой тата нашага дзядка у турме згнаіў. Так. Ну давайте паспрабуем. У нас есть агульныя інтарэсы. Паспрабуем з Літвой аб'яднацца. Швецыя ўлезла так. Ну мы з імі разбяремся наступным крокам. Я чамусьці здзіўлены, іх вельмі маленькая армія, па тыпу просто ў 2 разы менш за нашу. Так, вось тут давайте сустрэнем яго армію дзесьці. Прабуем перахапіць проста яго. Вось он зараз. А, ён садзіцца на караблі. Вось жа халера. І з'ехаў. Вы паглядзіце на яго. Так. Ну добра тады. Раз ён падзяліўся, то мы захопім яго тэрыторыі. А то што ён? Москву яшчэ возьмем, пакуль ён там разбегся. Ён абышоў нас і высаджваецца мне ў тылу. Не халеры у вас тут? Колькі саюзнікаў у яго няма? Што гэта за напад такія? Ага, Белаозера спрабуюць захапіць адразу 2 фракцыі розныя. А Белаозера гэта што лічыцца? Эпсе, Лукі, Аполья. Я не разумею. Што з вас Венгія? А, вось яно, Белаозера, вось гэтая тэрыторыя. Якая зараз кантралюецца кімсьці. Давайте отобьемся ад Аполья хаця бы. Іх армія значна менш за нашу. Мы можам перамагчы абедзве арміі, калі яны не будуць аб'ядноўвацца. Нам проста нельга змагацца з 2 адразу. Арыгана, забойца гэтых, ну, пацукоў карацей, грызуноў. Яшчэ адна яшчэ адзін мёртвы пацук, і наша абарона супраць чумы падвышаецца на 10. Это даволі шмат. То бок наш лекар можа падвысіць, калі мы накіруем яго працаваць з гэтым, а ён падвысіць нашу абарону на 4. Каб вы разумелі. Фракцыя створана супраць мяне ў Белаозеры. Цудоўна. Фракцыя, небось, кіруецца ёй. А ты магла бы, калі ласка, знікнуць увогуле? Я магу забраць... У мяне ёсць... Я бы мог яе пазбавіць тытула, але ў нас перамір'е зараз, пасля вайны. У мелодыі, наконт мелодыі, увогуле ўсе гульні парадоксаў, музыка вельмі файненькая, прыемна слухаць. А гэта ты музыку, якую можна нармальна слухаць на працягу шмат сотен гадзін, на які разлічаны гэтыя гульні. Вельмі прыемна. Белаозера пад асадай, але пад асадай іншай фракцыі. То бок, адна фракцыя прыйшла, захапіла. Прыйшла другая фракцыя, захапіла. Так, мы тут 2 асады трымаем. Паглядзім, як у нас гэтыя войны пройдуць. Яшчэ одна фракцыя. Што там з фракцыямі? Фракцыя незалежнасці. З Лукоў ёсць васал моцны, які жадаў бы быць у савеце. А чаму ты стаў прамым мне васалам? Ну ладно, добра. Ёсць у мяне нехта... Ёсць, так. У мяне васалаў амаль няма ніякіх пры двары. Рагвалу, пачакай, не, ты ж васал. Моцна. А чаму ты не... гэты? Ён не лічыцца моцным васалам, добра. Давайте з моцных васалаў тады абярэм самага дыпламатычнага, вось цябе. Добра, замянілі. І тут у нас... ён добры, але ж мне васалаў трэба пасады змяніць. Пазвальняў людзей. Прыйшлося замяніць. Савет зменены. Гэта павінна задаволіць маіх васалаў трошкі. Так, Москва была под контролем майго васала.
Яго перахапіла вось Аполья, мне абвясціла вайну і аб'ядналася з вікінгамі і прыгнала армію ў 7000 там нешта гэткае, каб адчапіць назад Москву. Я ім просто аддаў яе, ну потому что пофіг мне на гэтую Москву, яна не настолькі прыярытэтны рэгіён. Я даў ім просто Москву. Зараз мы бярэм Москву для таго, каб Аполья паспрабавала пракантраляваць вось тут тэрыторыю яшчэ. Вось, мы толькі што захапілі Новгарад, а гэта частка была новгарадскай тэрыторыі. І мы як бы перанялі гэтую вайну ад нашага захопу. Вось. Сяброўства з ім. Давайте становімся сябром. Сябрам. У нас сябр літоўскі ёсць. Я магу паспрабаваць табе прапанаваць саюз? Не магу. О, мы можам абмяняць нейкага... Ён страціў ужо свой тытул нават. Давайте-ка перададзім яго, там даволі шмат грошай. А ты, калі ласка, можаш далучыцца да маёй вайны? Вось. Прызываем саюзнікаў, бо не хапае. Гэтага прызываць не будзем, ён там трошки дзіўны. Прызвалі саюзнікаў. Дапаможа, можа. І вось яшчэ мой брат з Пінска. Ну цікава, Пінск захапілі ў нас, але ж ён стаў васалам кіеўскага князя. Ён яго ненавідзіць, ну зараз ужо лепей яго адносіны. Але ж усё ж такі вось такая дзіўная канфліктная сітуацыя. Ён падпарадкоўваецца не мне, галоўнаму, але ж падпарадкоўваецца к кіеўскаму князю. Так. Прэстыж яшчэ. Пакуль без мінуса па прэстыжу мы не выбраліся, але гэта вядома, бо вайна ідзе бясконца. Пакуль у вайне не атрымаецца саюз. Паспрабуем. Ну, пасля вайны, зразумела. Так, узялі Белаозера. Яны. Там у іх 3000. У прынцыпе, я магу паспрабаваць зараз. Узялі Москву амаль. Ну так, у яго 3000 дакладна. Адпраўляем сваю армію. Ён перадумаў, так? Перайдзе ў Лукі. Ёсць. Асада, ён там зараз падзяліць сваю армію, і я гэтым скарыстаюся. Ён пойдзе далей. І я нападу на яго меншую частку. Блін, яны там захапілі тую тэрыторыю, пакуль я тут сваім займаўся. Тут асада скончана. Ёсць. Ідзем. Ракі тут няма, цудоўна. Зараз сваіх саюзнікаў, якіх я прызываў, адзінае, на што я разлічваю, чым яны займуцца, гэта проста нападам на невялічкія гэтыя самыя тэрыторыі. Вось мой брат вядзе сваю армію ў 1000. Калі ён просто будзе займацца асадамі, гэта будзе ідэальна, таму што кантраляваць тады тэрыторыю мне будзе значна прасцей. 2500, давайте 2 арміі свае прыгонім туды. І адаб'ем іх. Бо мы павінны перамагчы. Блін, ён адыходзіць ад мяне. Трэба зачапіцца з ім у бойку. Хоць адной арміяй. Давай, паспей, пакуль ён не сышоў. Сыдзе зараз. Я паспею яго перахапіць? Не паспеў. Блин, моя армія, мне падаецца, трошки павольней за яго. У нас ёсць перавага, але не настолькі здаравенная. Плюс мы яшчэ запасы... ён абараняецца ў халмах. Ён спецыяльна абраў месца, у якім яго будзе перавага. Ну, лепей. Гульня сама дае гуляць у Еўропе, ці ёсць выбар, напрыклад, у Амерыцы.
Амерыцы няма. Вось гэта ўся мапа, якая ёсць увогуле. Гуляць можна за любога персонажа, які валодае хоць якой зямлёю з самага пачатку. То бок, ну, абіраеш вось гэта. Амерыка, на жаль, ну, не ўвесь сусвет. Тут да Манголіі, Китая і вось туды далей, і трошкі паўночнай Афрыцы. Ну, Ісландыя яшчэ ёсць. Раней не было, дакладна памятаю. Цікава. Ярл Ісландыі. Так, где мы там были? Ну так, эту бойку мы пераможам. Цудоўна. Трэба адбіць некаторыя тэрыторыі. Гэта наша ўся зямля, таму нам будзе трошки прасцей. Там у нас, блин, рейд варылі. Так, вассал. Жадае пазіцыю ў савеце. Ну, што вы такі? Вы чмурэлі там. Маршала я табе не дам. Іди нахрен. Пазіцыя антыквара вольная. Памёрла яна, на жаль. Давайте-ка знойдзем новага антыквара. Вось ты, шампіньён мой. Ласка, будь. Сачы за артефактамі, каб каты не скідвалі. І гэта ён якраз такі той, каго накіравалі на поўдзень за артефактам. Ён стаў нашым антыкварам, спецыяліст. У арыгінальнай зборцы вось, ну, гэта ўся мапа. У мяне арыгіналь без ніводнага мода няма. У мяне нават DLC не ўсе ёсць. То бок па DLC не дадаюць краін, DLC дадаюць некаторыя механікі невялічкія. Вось. Звычайна ўсе асноўныя механікі ў гульне ёсць і так, без праблем. Можна спакойна ў поўную гульню гуляць, але, напрыклад, там ёсць спецыяльна для сярэдняга ўсхода нешта там называецца пра персаў па тыпу спадчына Персіі, нешта такое. Са сваімі палітычнымі праблемамі і перкамі, карацей, вось гэта. Скандынаваў асабіста, рэйды вікінгаў было ад DLC, вось оно ў мяне ёсць. Па тыпу механіку пачатка людзей, якія накіроўваюцца без сваёй зямлі, накіроўваюцца кудысьці на поўдзень, ну, усе бакі ваяваць, каб атрымаць сабе зямлі. Вось. Ну і, вядома, напады вікінгаў адбываюцца час ад часу. Так, зараз армія яго ідзе. Калі ён прыйдзе да мяне, то мы будзем змагацца. Або, можа, трэба пайсці і лавіць яго. Анна вырасла. Добра. Блин, наш прэстыж мінус уляцеў, каб пачакайце-ка. А куды мы зараз страцілі шмат перавагі мы просто вядзем две вайны адразу. Гэта праблема. Таму што ў мяне толькі две арміі, я не магу іх падзяляць далёка, бо яны ж пераб'юць мяне. Так, мне трэба працягваць браць гарады, але ж я не магу. Алера. Як бы так з вамі? Майму васалу вельмі спадабалася Арыгана і так, мае адносіны з ім палепшыліся. Цудоўна. Так, вось я магу скарыстацца гэтым момантам зараз. Я возьму гэтую армію зараз і пойдзем на поўдзень. І паспрабуем сустрэць яго армію там. Ён спрабуе мяне гарады браць, а я паспрабую армію. Вось. Вызвалілі горад, адаб'ем напад і прагонім яго адсюль. Гэта такая серыя, што моды добрая палова задавальнення. Я згодны. Ёсць моды для, ну, канкрэтна для Crusader Kings да халеры сярэднявечных модаў і канкрэтна якія, напрыклад, фэнтэзійныя моды, каб нейкія з кніг там былі падзеі. Вось там Удар перасцёнкаў, Гульня прыстолаў, яшчэ што-небудзь там да халеры. Вось. Моды цудоўна, але я не ведаю, я неяк у парадоксы, я вельмі мінімальна стаўлю модаў, мне хапае. І гэта і так гіганцкія гульні, калі шчыра. Яны бясконца змяняюцца. Так, мы адбіліся. Мы можам спыніць гэтую вайну. Так, ты пайшоў вон.
І зараз мы вяртаем сабе Белаозера. 2 арміі бярэм. Просто 2. Давай падзяляем. Захоп з Аполья мы спынілі. Зараз мы выб'ем вось гэтых хлопцаў і венграў. І будем умацуем наш кантроль над Белаполем. Новае натхненне і дажадае на захад адправіцца. Колькі табе грошай на гэта патрэбна? 113? Не. Просто не. Падзеі пры двары. Што там? О, зноў гэтая падзея, няхай траціць грошы ў мяне пры двары. Угу. Наконт адзення мы павінны быць апранутыя, падыходзячы да нашага статусу. Мясцовая нейкая, мясцовы выгляд. Традыцыйнае адзенне, давайте паспрабуем. Для мяне мой сцюард падабраў адзенне, падыходзячае каралю з мясцовай вопраткі. Можна было вырашыць вялікай колькасцю грошай, а можна было вырашыць канкурэнцыі паміж сцюардамі. Давайте, блин, я не ведаю, зараз зіма пачалася. Я магу пераследаваць яго армію узімку, але гэта такое сабе. Давайте падзелім армію і просто адбярэм Белаполье. Белаозера, вы бачыце, Белаполье нейкае. Прыдумаў. Абмяняць вязняў. Згодны. Давай. Ты і хто ты такі? Чаму ты так дорага каштуеш? Кібар Буланіт. Нешта з Хазараў. Дом Буланідаў. Ты лідар яго, што ли? Дынастыі? Не. Ну, давай, грошы. 125 грошай, гэта добра. Прызываць сваіх саюзнікаў. Давайте прызовем саюзнікаў. Таму што чаму не ўжо? Чаму нам баяцца? У нас прэстыжа ніякага не хопіць на гэта ўсё. Зараз адбываецца захоп тэрыторыі, але ў гэтай вайне не ўдзельнічаю. Нехта, вось, у яго вайна. У цябе вайна? А з кім вы ваюеце? Чаму вы ўвогуле на маёй тэрыторыі і што робіце? Эстонцы. Іх вайна нейкая бескантрольная, просто ваююць просто дзеля вайны. Жесть нейкая адбываецца. Яны ўдзельнічаюць у 5 войнах зараз адначасова. Я не ведаю увогуле, як частку якой вайны яны зараз захапілі мой Тихвін. Так, зараз адбываецца напад там. Мой васал. Ну, можа. Я думаў, што мой васал Лукі па тыпу, які кантралюе. Ён у альянсе з гэтым. І тут мірна ўсё, а толькі альянсы бачна. Дзівосна, не разумею. Мы амаль выйгралі гэту вайну. Сацыяльная маніпуляцыя. Калі першы раз гэта здарылася, я нават не падумаў, але моя кузіна Татьяна асмялела. Так, пры двары, ну, пры пасяджанні савета яна паводзіць сябе ўсё больш нестрымана. Яна спрабуе мае ліміты. Так, а чаму я не магу? А, вось, так. Дыпламатычнасць. Так, я дам ёй задачы нейкія, вельмі важныя. Мы дыпламант адшмурыць, там мы можам яе проста, ну, дыпламатычна адшыць. Давайте, маніпуляцыя. Атрымалася маніпуляцыя. Мы яшчэ сабе за колькасць нашых ваяроў атрымаем сабе больш прэстыжа.
Калі яна паспрабавала, я даў ёй заданні, якія складана было зрабіць, і яна з імі не справілася, і я паказаў усім, якая яна не здольная. У выніку атрымліваецца, што яе яна маніпуляцыю не заўважыла і атрымалася вельмі асцярожна. І у нас зараз на яе ўплыў падвысіўся. Майстар дыпламатыя. Так, Анна можа ажаніцца. Пакуль не будзем аддаваць яе, нікуды няхай будзе. Яна настолькі была ўражана, по тыпу, адчувала сябе вінаватай, што стала на мой бок. І ўвогуле у нас згубілася групоўка, якая была супраць мяне. Цудоўна выбілі тут, адбілі асаду. Зараз, я так разумею, пры перамозе мы ўжо можам і сказаць, што ўсё. Так, можна скончваем вайну. Добра. Распушчаем усю армію. Усе адпачывайце. Усе вольны. З табой я не магу адносіны зараз? Не магу. Чаму? Не ведаю. Альянса ніякага не заключыць яго, але ён мне сябар. Ну, добра. Дзіўна, што альянс нельга заключыць просто таму, што у нас добрыя адносіны. Так, гэта цудоўна. Мы пашырылі сваю тэрыторыю, скарыстаўшыся Новгарадам, тэрыторыі Новгарада. Мы можам яшчэ тэрыторыю ад шведаў забраць, якая і ад Эстоніі. Такім чынам у нас яшчэ будзе кантроль над усёй тэрыторыяй Новгарада, княствам. Мы ўжо ўвогуле кантралюем амаль палову яго. Цудоўніка. Каточак у хаце ўвогуле выпраўляю усе праблемы. Нам бы толькі вяртаць кантроль над сваім братам. Рэальна, таму што наш брат зараз пад кантролем палысеў нават, бачце. 10 гадоў быў пад кіраўніцтвам кіеўскага князя і палысеў. Вось, нягледзячы на тое, што ён усё яшчэ не лічыць яго сваім сапраўдным каралём. Ён дае ім менш падаткаў і менш гэтых самых войск. Вось, трэба будзе вяртаць, але ж я не ўпэўнены, што ў мяне атрымаецца гэта так проста, таму што мне для аб'яднання дома гэтую вайну я аб'явіць магу, абвясціць яму. Але калі я жадаю па тыпу захапіць у яго, дзе ён там, Пінск, то мне патрэбна трэці ўзровень маёй знакамітасці. Я, ў прынцыпе, не так далёка. Толькі, хутчэй за ўсё, арміяй яшчэ не спраўлюся. Трэба паглядзець. Так, я не пацягну яго армію. Саюзнікаў я ўсіх прызваць не магу. Ён таксама не можа сваіх саюзнікаў прызваць. Цікава у нас сітуацыя атрымліваецца. Я сваіх саюзнікаў не прызываю, адзін ніколі не прыходзіць, уже 3 разы клікаў, ён ніколі не прыйшоў. А ў яго саюзнікаў проста не будзе. Калі мы падловім момант, калі ён у актыўнай вайне зараз з кімсьці, мы можам паспрабаваць, калі напад, напрыклад, на яго адбываецца, мы можам узяць і адабраць Пінску яго. Вось. Але на гэтым я ўжо буду скончваць. Давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца. Я хацеў я патрыарх, так, я дынастычны, але бракамі аб'ядноўваць яно бы атрымалася, толькі якая розніца, калі ў мяне прыйшлі, просто захапілі зямлю. Тут брат мой сядзіць, па тыпу, гэта абсурдная сітуацыя, калі гэтую тэрыторыю пінскую ўсяго княства кантралюе мой брат, але ён зараз працуе на кіеўскага князя. Я тады выправіць, паглядзіце, якая херня. У нас 2 часткі нашай зямлі спалучае вось гэты маленькі пераход, за якім сачыць гэта самы Кернаве. Жадаю назад свой Пінск наш. Нічога не ведаю, яны самі прыперліся да нас. Я іх не пытаў. І галоўнае, самае было непрыемнае, тое, што я з ім пасябраваў, з кіеўскім князем. Усё у нас добрыя адносіны, а потым ён такі: слухай, твой Пінск, давай яго сюды. Пасля гэтага мы ўжо не сябры з ім. Глядзім, хто у нас чым займаецца. Вераніка гуляе ў Хогвартс Легасе, Nine Ravens у Darkest Dungeon, і, ў прынцыпе, ўсё. Ці гуляю я ў Hearts of Iron 4, спрабаваў разы 2-3
Я не разабраўся. Ну, калі шчыра, мне не падабаецца інтэрфейс папярэдняга пакалення гулін парадоксаў. Гэта Hearts of Iron 4. У мяне такая ж праблема, як і Crusaders Kings 2. Мне не вельмі падабаецца інтэрфейс. Ён ужо з-за таго, што я падключыўся да гулін парадоксаў пазней, то атрымліваецца, што інтэрфейс, які састарэлы, і ў ім значна ж больш усяго. Я не магу разабрацца, як працуюць механікі. Мне трэба сядзець у навікі вельмі доўга, і мне гэта здзёбвае. Вось, але прапаноўваць можна. Калі ты жадаеш стрым па Hearts of Iron 4, я паспрабую з гэтага нешта зрабіць, то бок пятнічны стрым не абмежавана ніяк. Fallout мод, добра, зацікавіў. Давай я адразу пераназаву гэта проста Hearts of Iron 4. Так. Hearts of Iron 4. Fallout мод. Захаваў і ў спіс лідараў таксама дадаў. Добра. Ёсць прасоўваць, калі на пятнічны стрым пераможа, я 100% гуляць буду, так што гэта не праблема. Так, глядзім. Давайте я вас сёння да Nine Ravens паглядзім, як ён змагаецца ў Darkest Dungeon. У меня такі план. А вам я жадаю добрага вечара панядзелка, і мы пабачымся з вами заўтра, як звычайна. Так, адпраўляю.